Вітаю, вітаначки Теншик, вітанки Орегано, вітаю Пурба і вітаначки усім. Зараз будемо починати, тільки я пересуну правильно собі гэты наші спіс лідерів і остатні. Давайте. Яму, в принципі, тут нормально живеться. Ось так ніяк. Випускають нарешті. А коли випускають то? Прямо сьогодні? Віншую, Орегано, віншую. Все нормально по аналізах, там, ось це все. Подивився, все добре. Так. У нас. Вітаю, Потейто, вітаночки. Вітанки усім. Зараз будемо починати. Я тільки до налади, до перепровіряю. Дається по гуку. Я просто гук зміняв попередній раз. Я сподіваюся, що гук буде нормально збалансований. Так. Добре. Добре. Що робимо? Ми сьогодні працягваємо далей наш марафон по Divinity Original Sin 2. Ми будемо яшчэ сёння і заўтра у яго гуляць. І што я планую, гэта серада ўсё яшчэ пакуль невядома, што мы будзем рабіць. Сераду, можа быць, я пакіну для, можа быць, нейкай проста тыпу гульні адной нейкай проста так. Просто не ведаю, што-небудзь запушчу. І можа быць, на наступны тыдзень буду рыхтаваць альбо я не упэўнены ці ладзіць стрым па рулетцы, таму што мой план быў па рулетцы выкідваць таксама гульні, але ў нас вельмі шчыльнікі спіс на вылет зараз, і я вось думаю над гэтым яшчэ. Вось, модэмкі якія. У мяне не тое, каб шмат дэмак, мне накідалі распрацоўшчыкі шмат гэтых самых, шмат гулень, ну там аднаго тыпу козі гульні такія, тыпу для адпачынку. Вось, мне такога накідалі, але я не упэўнены, ну тыпу, мне толькі адна зацікавіла, там Witchy Business называецца, по-моему, неяк так. Вось, гэта адзіная, якая мяне зацікавіла, там яшчэ пра вендзены аўтамат, все аднаго выдаўца. Вось, і яны вельмі падобныя адна на адну, але там пра тыпу крамы ведзьмачкі, вось такое. Гэта вось яно было, але ў мяне нічога такога асабліва няма, каб прям паказаць што-небудзь цікавага, не ведаю. Ну, можа быць, і ёсць, проста трэба паклупацца па сваёй бібліятэцы, таму што, можа быць, штосьці я вам яшчэ не паказаў крутога, весёлага. Вось, паглядзім. Карацей так, серада я просто на свой выбор што-небудзь возьму. Наступны тыдзень я пакуль не ўпэўнены, можа быць, зробім па рулетцы, а пасля гэтага зробім яшчэ, ну далей уже буду я рыхтаваць гэтага самага спайдермена другога, будзем Чалавека-паука праходзіць. Вось. Таму што гэта самае, у мяне падпіска скончыцца ў жніўні на Game Pass у каталог на PlayStation, я не планую я працягваць. Вось, можа быць, ну, буду набываць, калі будзе неабходнасць якая-небудзь, альбо, ну, больш танную буду набываць, што-небудзь такое. Вось, таму што я каталогам амаль не карыстаюся, і ўвогуле PlayStation мне пыліцца, ўсё больш і больш пыліцца, чым больш я гуляю на стрымах. На Sense of Blake Manor адправляецца 10 000, дзякуй вялікі, Nevermore, дзякуй вялікі. Вось, і ў выніку, ну, паглядзім, карацей. Вось. Добренька, а у нас у Divinity у нас якія падзеі. Па сутнасці мы як бы закрылі даволі шмат па тэрыторыі, так? Магічык даволі цікавую гульню дэмку мацаў, Мікра-Мега. Давай паглядзім. Што за яна? Мікра-Мега. Намалявана вельмі цікава. Ну, выгляд прям адразу такі. Толькі што гэта? Я, ну, геймплей адразу не здагадацца, вось гэта праблема, трэба ролик паглядзець трэйлер. Я зразумеў. Тыпу, усё. Адвенчура з падарожжам шара. Вельмі прыгожая.
Цікаво выглядае. Угу. Добраненька. Глядзіце, якая справа. Бачыце вось гэтых інквізітараў. Яны не даюць мне скончыць квест. Там сам просто наяўнасцю сваёй. Я з імі ўжо ўсё дамовіўся, я паўсюль дамовіўся, але гульня не можа развязаць канфлікт ніяк. У яе просто адсутнічае механізм развязання канфлікта. Гульня разлічвае, што я альбо здам чалавека, які сядзіць у палаючым доме для ім, чаго я не зрабіў, альбо дамовлюся, ну, альбо заб'ю іх. І не дазваляе зрабіць нешта нейтральнае, тыпу пераканаць іх, каб яны сышлі. І, ну, што я падумаў, што я зрабіў, яны нікуды не сышлі. І чэл унізе застаўся сядзець у выніку, а досыць мне патрэбна з іх. Вось такая вось скрипторіум, кажаш яшчэ, так? Скрипторіум. Я, можа быць... угу. Давай я дадам сабе увішліст. Я яшчэ не ўпэўнены, я, можа, сабе пад настрой просто возьму. Гэта прям я не ведаю. Я прям не ведаю. Вось, таму, па сутнасці, у нас што мы робім? Мы робім фаербол. Вось. О, не, у іх адносіны з Фейном упалі. Што ж мы будзем рабіць? І што, мы не... Вы не збіраецеся паміраць, не? Я спрабую на вас напасть. Алло. Вось, нарэшце. Нарэшце гэта адбылося. Яны такія, дай нарм. Добренько. Паучиха. Наша любимая. Яны ж магістр на працы, чаму не кілахі павінны іх пераканаць. Дык яны думаюць, што я адзін з магістраў. І я, тыпу, ім дапамог, я разабраўся з... Ну, па маіх словах, я разабраўся з чэлам там унізе. Вось. Просто, ну, гульня хаця бы мяне прывяла да нейкага бы канфлікту канчатковага, дзе я павінен быў бы штосьці зрабіць і пачаць бойку, тыпу, таму што я не змог дамовіцца да канца нармальна. Вось. Альбо што-небудзь такое. А гульня ні таго, ні другого не зрабіла. Nancy Drew, The Secret of Shadow Ranch. Проводиться 12500. Дякую велике, Волчара. Дякую велике. До речі, у нас, по сутності, у нас версія давно вже підсобрана, у сенсі діалогу на яще 9500, у Ніку 15 тисяч відправляється. Яще 1000, 16 тисяч. Nancy Drew, The Secret of Shadow Ranch. Колькі вже на її є? Доволі шмат же. А, яще 1000, божух, набрала. Nancy Drew, The Secret of Shadow Ranch. Цудовно. Не, ну чому б ні? Ні, я згоден. Ну, разошлася. У нас по Disco Elysium, насамрэч, ёсць версія амаль, ну, типу, у нас ёсць версія ў сэнсе... Я яшчэ не скончыла накидывать. Гэта самае. У нас, па сутнасці, ёсць, што вам выкласці новую версію Disco Elysium, там даволі нармальна дыялогаў, яшчэ учора і пазаўчора панавычытваў яшчэ дыялогаў, і у прынцыпе версію можна проста збіраць. Адзінае, што я не сабраў. Я хацеў там літаральна, там просто шмат дыялогаў, у якіх літаральна там пару фраз дамовіцца паміж людзьмі, і там ужо ўсё гатова, і яно неяк цягнецца. Мне, можа, варта просто сабраць, можа, сёння-заўтра версію, калі знайду момант хаця бы 20 хвілінак і сабраць новую версію Disco Elysium. Вось, усё па перакладу ідзе файна, проста што я даўно абнаўленняў нейкіх не казаў, не расказваю, як у нас справы. Вось, і у нас яшчэ і паралельна гэтага яшчэ там таксама шмат дыялогаў, якія амаль гатовыя. Шмат чаго амаль гатовага. Вось, патрабую проста паліроўкі. Так. Іфан. Можа тут дапамагчы. Цяпер кожная версія безлікі. Ну, не, гэта нармальна. Гэта, наадварот, добра. У нас кожная версія проста павінна быць ітэратыўная з-за таго, што у нас здарэнная гульня.
Вось версія зараз з-за таго што вельмі шмат мелкіх дыялогаў, яно сапраўды не складвае нейкае па тыпу ўражванне пэўнае, але гэта вялікая колькасць дыялогаў, якая прасоўваецца наперад, так што цудоўна. Усё жрэ. Не, ну яно пайшоў працэс, я задаволены. Ось адзінае, што там шкада, калі трошкі затрымліваецца дыялог, калі там літаральна адна фраза нейкая там дамовіцца просто паміж людзьмі і ўсё цудоўна можна адпраўляць. Вось гэта шкада трошкі. Тыпу я такі, а можна ўжо адправіць. Я жадаю адправіць новую версію, мне прыемна, мне эндорфін у гэты момант. Давайте, блин, што з гэтымі зрабіць-то? Ось, а я крыху шукаю, спрабую тэхнічную праблему выправіць з шыфтамі, тое, што было на стрымах. Пакрыху зусім, не той, каб шмат часу знаходзіў, але там нейкая дурнота. Ну, тыпу, я не ведаю, чаму на шыфты палезлі. Ну, я ведаю праблему, ведаю прычыну, не магу знайсці рашэнне пакуль. Наступнае, што я паспрабую, гэта запакаваць просто прям іншы шрифт туды жа, каб выправіць. Для тых, хто ведае, тыя ведаюць. Для тых, хто не ведае, ёсць у нас адна менюшка, якая была ў парадку ўвесь гэты час і перастала быць у парадку, таму што распрацоўшчыкі выкладзі абнаўленне на сваю гульню. І гэта трошки падзламала адну менюшку, якую вы часта бачыце. Гэта менюшка, паказваючы, якія у вас верагоднасці ёсць. Ось, гэта вельмі мяне напружвае. Ось, але рашэнне я нармальнага знайсці і не магу. Ось, але зноў жа і часу я дастаткова на гэта не вылучаю. Мы можам, конечно, пасядзець у сераду гэтым пазаймацца, але я думаю, што у мяне энергіі ніяка не хопіць займацца гэтым на стрыме. Апошнім часам нешта прям з польскай у мяне неяк не атрымліваецца ні халеры я па часе. Прям, я раней скардзіўся, што ні халера не атрымліваецца, і зараз, в прынцыпе, таксама не лепей стала. Реклама зло. Ну, там хутчэй, я не ведаю, карацей, я не ведаю. Яны быццам, можа быць, перапакавалі просто на больш новую версію Unity, хаця малаверагодна. Яны там, ну там абнаўленне было Unity, але гэта літаральная абарона, просто, типу, бяспекі абнаўлення было. Нічога такога. Не павінна было нічога здарыцца, але здарылася. Гэта хлопцы нам літаральна не тое, каб шмат чаго могуць зрабіць. У сэнсе нічога не адбылося. Ачмуррэў. У нас там ёсць цела якое з'есці? Паблізу не? Не, няма. Ладно. Дарагую атаку скарыстаў па пунктах, і яна не спрацавала, я міма націснуў. Як маю урокі польскай, я пішу амаль кожны тыдзень тэкст, эсэ на 170 словаў, і, ну, рыхтуюся, можа быць, увосень буду нават здаваць экзамен. Я думаў, узімка буду і пазней там здаваць, але, падаецца, ну, ідзе так, што я, в прынцыпе, буду на B1 здаваць і раней. Вось. Пакуль, скажем так, у мяне ёсць размоўны базавыя польскі, я магу размаўляць ужо, рот пачаў шавяліцца, можна ўжо штукі казаць, але гэта трошки напружвае ментальна, ну, тыпу, і кожны тэкст, як я пішу, я яго выдаўлю сябе, гэта складана ідзе. Вось, але мой польскі значна, ну, падняўся прям, ну, польская. Вось. І праблема яшчэ ў тым, што польская пачынае змешвацца з беларускай, і гэта праблема трошки. Але скажы што-небудзь. Вось, дарэчы, я бы не хацеў сказаць зараз, таму што у мяне... Я не ведаю, калі вы вывучалі нейкія мовы, так, у пэўны момант, то калі вы вывучаеце актыўна іншую мову, то у вас атрымліваецца так, што вы пачынаеце ў пэўны момант размаўляць на вашай асноўнай мове і на іншай. А гэта ўжо моя, тыпу, як чацвёртая мова. Вось. І у мяне мозг ламаецца проста у пэўны момант, і асабліва з-за таго, што яны падобныя. Вось. Занадта шмат. Вось, гэта, тыпу, ёсць такая штука, як кантэкст, так, і яго лепей утрымліваць, тыпу, на пэўныя рэчы ты прызвычаешся рабіць на пэўнай мове, так. Ты там, не ведаю, на англійскай з сябрамі размаўляю, звычайна, там. Я з гэтымі людзьмі, мне дзіўна, яны мяне пыталі сказаць што-небудзь па-польскі, яны мяне спыталі, як будзе лізард па-польскі. Я не мог адказаць, таму што абсалютна польскія словы ў гэтым момант, таму што я ў ангельскім кантэксце знаходжуся, мне абсалютна складана узгадаць слова, хаця я его ведаю. Ось.
стрымы цалкам па-польску можна замовіць? Так, я думаю, гэта магчыма. Вось. Ну, можем паспрабаваць. Просто што я не думаю, што я прям пацягну ўвесь стрым на польскай размаўляць. Не, ну я магу тлумачыць, я раблю памылкі, каб вы разумелі. Як я зараз размаўляю на польскай, гэта я на 10 словаў я 2 прыдумваю. Типу, я думаю, што я ведаю слова, але я не ўпэўнены, што яно правільна. Я просто кажу гэтае слова, настаўніца мяне выпраўляе альбо не выпраўляе, таму што часта я яшчэ трапляю куды патрэбна. То бок з гэтых 2 словаў, там 3 словаў, і залежыць ад тэмы яшчэ, бо калі тэму я ведаю, то будзе 1-2 слова з 10. Калі тэму я дрэнна ведаю, то тады будзе 5-6 словаў. Типу, вось такое яно скоча. Вось. І є свае як бы нюансы. Ось. Але навучанне ідзе ну, прям хуценька. Я думаю, што я буду больш тупіць, што ён будзе менш эфектыўным. Так. Блин, чым бы іх такіх там як бы ляснуць? Я ждаю ляснуць. Давайте сюди наверх заскочым. Hello. Падышым на яго. І я кіну фізічную броню на Фейна. Про ДНД рассказывать. До речі, я хутчэй ДНД таму не пацягну, таму што я і рассказываю пра стрымы, напрыклад. Я рассказываю пра стрымы, я і рассказываю пра нейкія штукі, якія я знаходжу ў інтэрнэце, то бок, ну, там ёсць такая у нас секцыя, дзе я просто рассказываю штосьці, так? Вось, і я рассказываю, ну, рэальна, як у мяне справы, што-небудзь, што рабіў. Вось, і ДНД справа ў тым, што я прям не ведаю польскай тэрміналогіі, абсалютна фантазійная. Прям не, ну, я могу рассказывать про абстрактные гісторыі, але вось нейкія прям дэталі, ну не. Ось. Так. Что бы у нас-то яна могла? Давайте лячэнне яна ўжо рэгенерацыю кинула, так? І тут нема. Блин, у нас быццам бы не хапае заклёнаў паветра. Типу маланак якіх-небудзь яшчэ дадатковых. Як макароны перамагалі Люцика. А по-моему, вось гэтую гісторыю я забыўся распавесці. У мяне была магчымасць, я нешта пра іншае ў той дзень расказваў. Ну, я што рабіў Люцик. Ну, прыкладна яно так і ёсць. Тыпу, я сяджу, расказваю просто. Штукі розныя, і гэта як бы спрабую распавесці, як у мяне справы, як чым я займаўся, вось такое. Даволі няблага. Ифан, давай. Слухай, сюда стример, я уже другий раз губляю стрик про скалабы с тобою. Карацей, нам просто патрэбна, глядзі, карацей, перад тым, як пачынаем стрим, я запускаю першы, ты глядзіш яго 5 хвілін, вось, і потым толькі запускаеш свой стрим, калі табе гэта магчыма. Вось. До речі, я праверыў, працуе, калі ты просто паглядзіш у стрімера цягам 24 гадзін паглядзіш што-небудзь, так, то бок на запіс, напрыклад, то гэта захоўвае стрыкі. Так што можаш карыстацца. Ну, у мяне спрацавала, як мінімум. Давайте там мы так само сюда перенесемся. Як дзіўна анімацыя спрацавала, ён просто зверху такі плюп. Твіч не заўсёды дасылае notification. Гэта праўда, але ты можаш просто зайсці і вот паслаць. Ну, типу, не абавязкова праз notification прыйсці, ты просто прыходзіш сам. Ось, гэта працуе. Вітаю, вітанкі вырывы. Так, я і з магіччыкам я адказаў, але не павітаўся. Вітаю, магіччык, так.
Так, чим би добити? У нас ось так отримається, чи ні? Судовно, -1. А, блин, паучок не излезет оттуль, так? Он там останется. EYE, Divine Cybermancy. На EYE Divine Cybermancy отправляется 2500, 5000 сам. EYE, Divine Cybermancy. Треба, блин, додать, я забывся додать опцию на 5000. Треба і додать. Чому? А, гэта, ён яшчэ, ён же не жывы. А чаму ён мне, типу, перашкаджае? Во, вось так, давайте у гэтага рейнджера. Оп, подпалили. І чым бы яшчэ яму такого ляснуть? Вось. Камень там мало... Блин, такая маленькая платформа. Ну так, я в любом выпадку когось там зачаплю яшчэ. Не будем. Таго не варто. Эй, попить. Ты усяго так, блин, 13, ну, ён мне амаль фейна забіў. Шмурэў. Усё, разобраліся. Куды ты полетел? Не-не-не, заставайся. Ён амаль збег ад мяне. Так. І гэта яшчэ не ўсё. Мы будем яшчэ суседзяў магістраў атакаваць. Таму што чаму? Таму што гульня не вельмі жадае мне даваць досвед. Толькі мне патрэбна. Мне ўсё яшчэ не хапае да ўзроўня. А гэта, і дарэчы, дзякуючы вось гэтай штуке. А ты не збіраешся чырвоны прынц злазіць, не? Давайте дапаможам чырвонаму прынцу. Ось. Вось і зараз чел выходзіць, і мы зараз будзем закрываць гэтыя квесты. Цудоўна. Так, гранаты адпраўляюцца чырвонаму прынцу, гэта мы забіраем сабе. Это ифану на продаж. Что-нибудь яшчэ где-нибудь? Ну так, падаецца ўсё. Так, і зараз гэтаму хлопцу скажем. Сэнсе, Кентрич. Просто празмаўляй з ім. Божух, да. Это быў дом майго таты. Ён уздыхае. Спытаць яго, чым ён будзе займацца далей. Ну, тут нічога для мяне больш не засталося. Гэты чел, Овен Анкорет, ён па сутнасці быў проста жыхаром гэтай вёскі, але яму ў спадчыну перадаваўся меч, напоўнены крыніцай. Вось. Нешта такое там, тыпу, як не дэманічны меч, але нейкі прям круты меч. Это была спадчынай, таму што ён, яго пра-пра-пра змагаўся там у вайне супраць магаў крыніцы, нешта такое, і атрымаў яго як трафей. Але магістры палічылі яго магам крыніцай і прыйшлі забіваць, таму што ім пофіг. Калі б ён быў з тых, хто плача, ён бы праліў слезу, але гэта не падобна на яго. Вы просто пакідаеце яго аднаго. Вось. Цудоўна. Ока. Нейкі хоць квест развязаўся. Вось гэтыя... Мы тэоретычна можам іх забіць тупа для досведу. Мне трошки напружвае гэта, таму што мы, па сутнасці, ўсё гэта падамаўляліся. Але мне патрэбны досвед. Я магу здаць яшчэ квесты ў горадзе. Можа быць, гэтых кранаць не будзем, таму што яны не частка квестаў нейкіх. Але зноў жа, гэта досвед. Тыпу... Я гляджу на вас. І вы, магчыма, мой узровень будзеце. Да ўзроўня засталося ўсяго 70 000. Давайте ў горад. Давайте ў горад, таму што, ладно, ўжо гэтых не абавязкова атакаваць. Можа быць. Мы да іх вернемся, калі нам не хопіць. Так, Дрифтвуд. Вось, плошча Дрифтвуда. І трэба пашукаць, божук, на самае жудаснае ў этой гульні, гэта спіс квестаў. Божук, ну колькі вас. Так, сярод іх трэба знайсці тыя, якія здаваць у Дрифтвудзе можна. А потом Регана кажа, што я па злому праходжу гульні. Эта гульня мяне рэальна вымушае. Я праходзіў, як я бы праходзіў, але я сутыкнуўся з тым, што яна нават не робіць канфлікты, які патрэбна развязаць. Вось зараз магістраў, якіх я забіў,
Вось, гульня не такая не казала мне, ну, не зацягвала мяне ў дыялог, не пачынала бойку, нічога. Не, я просто сышоў. І я думаў, што я дамовіўся, што магістры сыдуць таму, што яны думаюць, што чэл унутры мёртвы, а чэл унутры павінен быў дачакацца, калі будзе ўсё бяспечна, каб сысці. Усё у маёй галаве спрацавала. Яны што зрабілі? Яны нічога не зрабілі. Гульня чакала, што я пачну нападу просто на магістраў. Просто нападу. Вось такая праблема. А мне на ўзровень не хапае. Так, гэта архівы. Што рабіць з таблічкай Райкера? Глядзець докі, янікі я не магу, мне пакуль там 16 ўзровень. Паразмаўляць з логарам. Хто такі логар? Гэта той, які там унізе сядзіць у карчме. Добра, давайте да яго. Квест дадзім. Просто квесты даволі шмат даюць. Мне мае сэнс пайсці і здаць квест просто. Где там логар? Вось он. Это лідар банды. Ну, як банды і адначасова частка гэтых самых дворфаў. А дворфы тут не ў цане, скажем так. Ён пацірае свой лоб пад сваім капюшонам і глядзіць на зямлю. Калі вы падыходзіце, яго твар як это, цямнее, і ён становіцца ў поўны рост. Ну што? Так, сказаць, што мы сустрэлі Мордуса і перамаглі яго, паказаць амулет як доказ. Бере амулет і пераварочвае сваёй руцэ. Ён проста кладзе яго сабе ў кішэню. Дакументы прынеслі, цудоўна, вызваляюць нарэшце. Што ты знайшоў у пячоры? Мёртвыя, так, сказаць, што мы бачылі. Пачвары бездані і, ну, маг крыніцы, які зварае цел. Мёртвыя, яшчэ больш мёртвых. І Мордус яшчэ з імі. Я табе вінны. Насамрэч усе табе вінныя, але я паспрабую табе адплаціць, як толькі змагу. Вазьмі гэты ключ. Я скраў яго ў белых. Ён крывае куфар у бараках магістраў. Другі паверх. Але будзь асцярожна падыходзіць да яго. Калі ён цябе заўважыць, табе кабзда. Там павінна быць штосьці вельмі добрае. Спытаць яго, што ён будзе далей рабіць. Нагадаць, што мы прыйшлі за інфармацыяй. Што ён ведае наконт магаў крыніцы, якія могуць нам дапамагчы. Так, сапраўды. Логар, у тебя тут на коллежно выходишь, ты себе думаешь, ну, гэта, магчыма, я там нешта зрабіў. Акрамя Мордуса, я магу падумаць яшчэ аб трох тых, хто можа быць вартай твайго часу. Дай-ка мне сваю мапу. Першы, дэманолог. Мои людзі дакладалі, што, ну, гэта мы ўжо ведаем. Ён прайшоў тут не так даўно. Абыходзіў магістраў вельмі асцярожна. Яго імя Джейхан. Я покажу табе, дзе я бачу яго апошні раз. Наступны просты. Магчыма, не просты, але відавочны. Райкер, майстар старых могілак. Гэта дакладна маг крыніцы, якому ты не жадаеш пераходзіць дарогу, а недалёка адсюль. Апошні можа быць і не вельмі карысна. Ёсць эльфійка па імені Сахейла. Маладая, але магутная.
Яе адвезлі ад форта Джой. І людзі былі заўважаны, так, адзначыў і яе. Яны пакланяюцца ёй, быццам бы яна сама багіня. І вось і ўсё. Я думаю, што гэта будзе хоць адзін з іх можа табе дапамагчы. Так. Мы знайшлі прызнакі... Блін, варта яму казаць ці не наконт тумана смерці, які знайшлі мы, прызнакі яго знайшлі ў пячоры, ці не? Давайте скажам. Мы знайшлі. Ну, тады няма сэнсу хаваць. Выглядае так. Я не дамаўляўся перавозіць туман смерці, іншую зброю, нават зброю з душ. Без праблем, але туман смерці дакладна не. Калі мы знайшлі бомбу на караблі магістраў, мне сказалі, што каб даставіць яго ў Аркс з рэштай астатняга, але я не мог. Я не хацеў, каб мае людзі ў гэта ўвязваліся. Нічога добрага не скончыцца за туманам смерці, нічога. Мордус не пагадзіўся, вядома. Але дзякуючы табе ён помер. Я пайду сам знішчу бомбу тумана смерці. Упэўнюся, што ніхто не трымае сабе ў рукі яе ніколі. Сказаць Мордусу, што яны... Сказаць, што Мордус сказаў, што яны ўжо ў шляху да Аркса. У момант Логар імгненна бледнее. Не. Што ж мы нарабілі? Абяцаць Лохару, што мы адправімся ў Аркс і разберемся з бомбай. Твою дабрыню я не заслугоўваю. Мне патрэбна табе сказаць раней, я просто... Не, у мяне няма ніякага выбачэння. Я паспрабую зрабіць усё магчымае, каб спыніць каралеву. Я прапаную табе зрабіць тое ж самае. Адпраўляйся ў Арк і скпні гэта ўсё. Да таго, як Джусціне ўсё зробіць. Там будзе вяселле у поўны рост, у той момант, калі ты прыедзеш. Дзяўчо, якую клічуць Іла, і нейкі невядомы чэл. Але яе... Чэл, які нічога не варты. Але яе тата мае высокую пазіцыю. Калі хтосьці даведаецца, што... Калі хтосьці ведае, хто дзейснасці каралеву, гэта ён. Майкл Рос, яго імя. Скажы яму, што ты прыйшоў ад мяне. Аркс. Вяселле Майкл Рос. Зразумеў? Ідзі ўжо. Час не нашым баку. Так, у нас ёсць розная зброя. Там ёсць лук. Але я думаю, што ён будзе... Блин, зноў жа... я не магу праверыць, які ў мяне зараз... У каго што ёсць. Тут ёсць меч для... У любом выпадку мы атрымаем меч. Гэта цудоўна. Блин, ён на 9 ўзровень. Ну ўсё на 9 ўзровень. Ну, хутчэй за ўсё мне не аб чым будзе. Давайте возьмем вось гэтую. Можа быць, яна будзе неблага на нашым... Я сумневаюся, што штосьці адсюль мне патрэбна ўвогуле. Так, і у нас перавагі занадта шмат. Чэл. Двуручны камень... это молот крыніцы Логара. Давайте аддадзім чырвонаму прынцу. Няхай гэта будзе яго праблема. І гэта таксама чырвонага прынца. І гэты меч таксама чырвонаму прынцу. В принципе, а вось гэта мы можем просто продать. Так. Ну и нормально, трошки скинули. Мне падаецца, прыйдзецца яшчэ пэўны момант просто сесці і прадаваць рэчы, таму што зноў забіты інвентар. Не падабаецца. Акультычны шлем.
Давайте яго на продаж і фану. Так, это так само на продаж можна відправляти тады. Так. Добренько. Да, сюди ми можемо скруточок. Коли мені ніхто не підманув, то у мене є скруток обновлення. Ось так. Опаньки. Очмурена штука. Why you gotta make us hurt ya? Так. І гэта ўсё яшчэ не ўзровень. Що за лухта? Не падабаецца. Так, это можно так само на продажи все отправлять. Некая лухта просто прям позбиралася. Это на продаж. Лоис, у тебя есть что-нибудь, что тебе потребно? У яе даволі старые старые две палочки. На 5 и на 6 узроўні. Я могу что-нибудь забрать у... Вось. Во, мне варто было гэта раней зрабіць. А что-нибудь на гидрософиста? Не? Добра, давайте просто возьмем 2 на интеллект. Гэта мы отдадим Лойс. И гэта просто на... Интеллект, ухиление. Давайте вот так. У сенсе, куда ты же заменяешься? Ты неправильно заменяешься. Вот так. Будет 2 палочки. А это нехай з ёй будзе. Так. Гэта на продаж. Гэта нехай яшчэ застаецца. Пабудзе. Неблагом. Так, чырвоны прынц. Чырвоны прынц. У цябе, магчыма, не, поўная лухта. Шчыт, які да халеры статоў мае. Можа быць, так, там сила Retribution. Я адбіваю назад. Давайте возьмем шчыт чырвонаму прынцу, таму што ўжо больш актуальны ён становіцца. Есть что-нибудь перапрануть яшчэ? Гэта... А, не, гэта броня горш. Правильно? Так, мне патрэбны сет цэлы сабраць, каб ён быў штосьці карыснае. А, не, у меня, пачакайце-ка, у яго ёсць частка гэтага сета. Вось она. Першая частка. Яму толькі ў броню... Ну, ну все равно мне патрэбна сабраць яшчэ 3 кавалкі, каб штосьці было. Але ранейка. Мячы, лухта... Дзе яго двуручны гэты? Паглядзець на яго, параўнаць, можа быць, зброю. Плюс 2 до двуручнага, до зброі, до сілы. Верагоднасць крыта плюс 20. Вось, конечно, неблага. Я пакраху думаю на тым, каб нашаму чырвонаму прынцу просто прыбраць шчыт, але не, я не ведаю. Я лепей пакіну. Добра тое, што у нас ёсць адзін персонаж, якога хрен заб'еш. Праблема ж тым, што мы зараз усё больш і больш сутыкаемся з ворагамі, якія нават гэтых не спыняе. Глядзім яшчэ, што у нас па квестах. Мы ж аддаем просто. Так, адвакат, архівы, гэта ўсё. З таблічкай райкера вырашыць, што рабіць.
Так, лухтаненько. Так, почекайте. А, вось гэта у нас бойка з дзяўчой, якая старажытная, з вечных у крыпце. Гэта мы не адолелі яе ў папярэдні раз. Можа быць, на наступным узроўні зайдзем да яе. Мы знайшлі незвычайны гем, падобны на вока. Агледзець. Ну вось статую 4 сезонаў, якую мы не прайшлі. Таксама занадта складана знайсці забойцу. Мы знайшлі цела. Знайшлі магілу гандляр, які быў забіты кімсьці, хто яго ведаў. І я не разабраўся нават. Я не ведаю нават, дзе гэта. Хоць ты ў інтэрнэце глядзі, абсалютна я ўжо не памятаю. Доступ у лагер эльфаў мне не пусцілі. Разобраться с троллями мы таксама не робім, там что там 16 альбо 18 уровень, не памятаю. Теоретично можем паспрабаваць. Мне там подказывали, что можно як паспрабаваць с троллями позмагаться, але мне падаецца хотя бы 14 уровень возьму и, может, подумаю. Знайсці книжку для выбуха трупаў. Стоўна. Герояў знайсці. Божухна. Мы знайшлі зніклыя рэчы Гарвана. Дзе на мапе, дзе ён? Давайте выйдем на вонкі і паглядзім, куды мне падказвае мапа, дзе Гарвана гэтага шукаць. Потому что я не памятаю абсолютно, хто такі Гарван. Ну вось, добра, поблизу здаць квест. Угу. Мы знайшлі магічны палаючы куфар, ён патрабуе пароль, які я не ведаю. На арэне з звязанымі вачыма можам паспрабаваць. І вось у карчме дзяўча, якая прызналася ў забойстве гэтых самых магістраў. Вось яна. Ага, я павінен здаць яе магістрам, каб развязаць гэты квест. А чаму рэна проста? Мне не хочацца яе здаваць. Гульня, навошта? Навошта ты патрабуеш такія рэчы рабіць? Ага. Спыніць расследаванне. Окей. І ведьма нейкая. Блин. Давайте до магістра тут паспрабуем. А хто там шукаў што? Вось ты, Гарван, вось он Гарван. Якраз поблизу. Чекайте, это не той, так? Это не тут. Это Карвер, вось, не Гарван, а Карвер. Все вельмі падобна. Яна не патрабуе, ты можаш не здаваць, калі не жадаеш. Я жадаю атрымаць досвед. Мне патрэбна атрымаць досвед, а гэтая штука ў мяне у спісе квесту. Значит, я павінен закрыць квест, а можа, каб атрымаць досвед. Правильно же? Такая логіка. Мы ведаем, хто адказны.
Ну вось, я магу толькі здаць яе, а не падмануць, напрыклад. Што мне рабіць? Я магу пазбавіцца ад яго, канешне, паспрабаваць, проста забіць усіх магістраў, але, блин, ну нейкае непрыгожае рашэнне праблемы. Даецца... I damn well decided to be. Now clear off unless you know anything useful. Desertions? What do you know about desertions? This miserable town has too many but they slip away in the night, taking supplies. Cowards and traitors, all of them. When? Not if. And you'll see for yourself in time. With those tinker... Ну, карацей, ён ні халеры карыснага не кажа. І я павінен скончыць гэты квест. Ну, тыпу, таму што ён вісіць, і гэта досвед, які я не атрымліваю у выніку. На другім паверсе магістраў... А, вось тая штука. Угу, зразумеў, зразумеў. Вось гэта мне падабаецца, вось гэты момант, глядзіце. Ось так зробім. Вы бачите? Я не читаю, блин. Одну пересовывать можно, другую нельзя. Просто можно, типа, загородочкой себе прикрыть и спокойненько куфар открывать. Альбо, коли тримається зараз одного персонажа. Так. Десяти. Ну, коли что, будем забивать тогда у всех магистров тут. Ну, просто тому, что гуня не дає мені досвіду ні за що. Мені потрібен досвід. А, ось. Так, я могу не настолько моцно пересовувати. Ага, не працює. Добре, Лоїс, іди порозмовляй. Ми хутко зробимо перепинок. Так. Я могу собі порозмовляти, коли на інший бок погляділа. Блін, не отримлюється. А раніше працювало же. Ну, в сенсі, що можна було поставити загородку і мені не зауважить за загородкою. Зараз зауважають. Так, сказать, что мы знайшли зброю. Можно что-нибудь еще? Мы знайшли караван. Докласти. Блин, а ты можешь священник? Як вас, блин, оттягнуть-то? I'm ready for anything. See? I haven't stepped in. Well, I'm ready. That's what matters. Vigilance. She turns her back on the other Magister and leans right up close in your business. Shh. No need to shout about it. It's just a tiny, eensy mite of a... She breathes heavily as she looks past your face, pupils dark and wide as the void, then resumes her... Яна глядзіць, і вось з-за таго, што яна глядзіць, я не магу яе... Яна проста глядзіць на куфар, а ад куфару у мяне ёсць ужо нават ключ. I'm on a break now, Yvette. You better not fall asleep on your watch again. Tired of living? I'll help. Я могу неяк пераканаць іх? Oh, great, a citizen. Can't you see I'm on a break here? She narrows her... You ever seen a void woken up close? I have. Barely escaped with my life. She raises her eyebrows. It's always sorcerers. As if anticipating a Now, don't get me wrong. She nods at you curtly. Блин. Што бы мне такога ім прапанаваць, сказаць, каб яны не бачылі, как... Ну, просто адна з іх вельмі жадае заснуць. Типа, вось гэта ледзь-ледзь трымаецца, так? Яна амаль заснула. Вось, хутчэй за ўсё, яна не можа заснуць, таму што тая ходзіць і перашкаджае. Ну, типу, яна патрабуе, каб яна не спала. Можа быць, я магу неяк штосьці сказаць ім гэткае, што каб яны сышлі. Oh, great, a citizen. Can't you see I'm on a break here? Well, I guess you should go tell Ну, гэта нічога новага. Again? Seriously?
I'm on a break now, Yvette. You better not fall asleep. Oh, great, a citizen. Can't you see I'm on a break here? Справа там ж... О, почекайте-ка. Во-во-во, яна устала со стула. Цудоўна. The Magister plucked Усё. the petals from a day. Гэта вырашае праблему. Зараз чырвоны прынц. Яна проста не уставала са свайго стула ўвесь гэты час. Seriously? Цудоўна. І зараз можам красці колькі заўгодна. Просто таму, што два персонажы звязалі іх дыалогамі, і ўсё. Я думаў, я павінен неякі пазл вырашыць, але гульня такая: не, табе не патрэбна ніякага пазла вырашаць, просто быць цярплівым. Так, шлем на 9 ўзровень усяго, та. Чырвонаму прынцу. Гэта чырвонаму прынцу, гэта я сабе магу забраць. Гэта я адпраўлю Лоіс. Гэта Іфану. Усё. Лоіс. Awake? Her glassy eyes Все цудоўна. Гэта было дзіўна. Мне не патрэбна нічога было рабіць, просто, тыпу, дачакацца. Так, гэта шлем такой сабе. Затое мы, Лоіс, знайшлі кніжку, і, па-мойму, яе такой не было. Яе не дадалося, дзе ён? Гэта не туды гляджу. Так, вось яна. Лечачы I'm рытуал. on a break now, Yvette. You better not fall asleep on your watch again. Скотчае лячэнне, яно будзе скакаць па некалькіх цэлях. Цудоўны заклён, тое, што патрэбна. Everything's falling into place. All I need to do is watch. Ёсць. Забіраем. Колькі ён патрабуе? 2. Цудоўна. Толькі ў яе можа быць заклёнаў... Так, у яе хапіла месца на гэты заклён. Ці ўсе заклёны ў мяне там ёсць? Гэта ёсць, гэта ёсць. Песні ёсць. Добра. Лечыць на 202. А рэгенерацыя на колькі? На 192 хады. Ага, толькі гэта скотч па некалькіх цэлях. Добра, добра, няхай працягваем. Адзінае, каб на Фейна не скакала і ўсё. Father's got his dossier on the sorcerers. Так. Куфр, конечно, цудоўна. Але, блин, мне нейкая просто лухта по досвіду дастаецца. Не падабаецца. Так, давайте зараз зробім перапынак, як я казаў. О, вось гэтага можете паслухаць. Ён тут нездаволены ходзіць, яго можна паслухаць, ён важныя рэчы палкае. Bellwether, I need those reports, damn it. Right away. Ось, няхай гэта нездаволены будзе у вас, пакуль я на перапынку. Я хуценька паснедаю, а пасля гэтага мы працягнем далей. Бо я буду шукаць сабе квесты, каб трошкі здабыць сабе досведу. Мне літаральна падняць узровень, каб пачаць спрабаваць што-небудзь яшчэ, таму што інакш мяне забіваюць проста паўсюль. Surrounded by incompetence, I deserve a better posting. Belson, on. my inkwell is Call dry. for the Fetch me others some more. right away. No can do, Chickadee. You're not leaving my sight for a while longer yet. But Mom! Bellwether, I need those reports, sir. damn it. Right away. You doing okay, boy of mine? Belson, my inkwell is Cool, dry. sir. Fetch me some Right more. away. You're bitting that fine bub. You're a hero. I have to stop these disappearances. My career is at stake. Bellwether, I need
those reports, sir. damn it. Right away. Come on, can't I go and play with the others? No can do, Chickadee. You're not leaving my sight for a while longer Elson, yet. my inkwell is Course, dry. sir. Fetch me some Right more. away. You doing okay, boy of mine? Ma, I'm fine. You're better than fine, Bub. You're a hero. Come on, can't I go and play with the others? No can do, Chickadee. I have to You're stop not these leaving my sight for a disappearances. while My longer career yet. is at stake. But Ma... Bellwether, I need those Course, reports, sir. damn it. Right away. You doing okay, boy of mine? Ma, I'm fine. Belson, my inkwell is Course, dry. sir. Fetch me some Right more. away. Bub, you're a hero. You doing okay, Bellwether, boy of I mine? need those reports, sir. damn it. Right away. Ma, I'm fine. You're better than fine, Bub. You're a hero. Belson, my inkwell is Course, dry. sir. Fetch me some Right more. away. Come on, can't I go and play with the others? No can do, Chickadee. You're not leaving my sight for a while longer yet. But Ma... Bellwether, I need those reports, sir. damn it. Right away. Belson, my inkwell is Course, dry. sir. Fetch me some Right more. away. You doing okay, boy of mine? Bellwether, I need Ma, those I'm reports, fine. damn it. Right away. You're better than fine, Bub. You're a hero. Come on, can't I go and play with the others? No can do, Chickadee. You're not leaving my sight for a while longer yet. But Ma... Surrounded by incompetence. I deserve a better posting. Come on, can't I go and play with the others? No can do, Belson, Chickadee. my You're inkwell not is leaving dry. my Fetch sight me for a some more. while Right away. longer yet. But Ma... Come on, can't I go and play with Bellwether, the others? I need those reports, Course, sir. damn it. No can Right do, away. Chickadee. You're not leaving my sight for a while longer yet. But Ma... Belson, my inkwell doing is okay, dry. boy Fetch of me mine? some more. Right away. Ma, I'm fine. You're better than fine, Bub. You're a hero. Come on, can't I go and play with the others? Surrounded by No can incompetence. do, I Chickadee. deserve a You're better not posting. leaving my sight for a while longer yet. But Ma... Bellwether, I need those You reports, doing damn it. okay, boy of Right mine? away. Ma, I'm fine. You're better than fine, Bub. You're a hero. Belson, my inkwell is Course, dry. sir. Fetch me some Right more. away. You doing okay, boy of mine?
disappearances. My career is at stake. No can do, Chickadee. You're not leaving my sight for a while longer yet. But Mom! Bellwether, I need those reports, Course, damn sir. it. Right away. Belson, my inkwell is Course, dry. sir. Fetch me some more. Right away. You doing okay, boy of mine? Ma, I'm fine. You're better than fine, Bub. You're a hero. I have to stop these disappearances. My career is at stake. Bellwether, I need those reports, Doing damn okay, it. boy of Right mine? away. Ma, I'm fine. You're better than fine, Bub. You're a hero. I have to stop these disappearances. My career is at stake. Come on. Can't I go and play with the others? Belson, my inkwell is No, course, dry. sir. Fetch me some more. Right away. You're not leaving my sight for a while longer yet. But Ma! You doing okay, boy of mine? Bellwether, I need those Ma, reports, I'm damn it. fine. Right away. You're better than fine, Bub. You're a hero. Belson, my inkwell is Course, dry. sir. Fetch me some Right more. away. Come on. Can't I go and play with the others? No can do, Chickadee. You're not leaving my sight for a while longer yet. But Ma! Come on. Can't I go and play with the others? No can do, Chickadee. You're not leaving my sight for a while longer yet. Surrounded by incompetence. I deserve Mama. a better posting. Bellwether, I need those reports, Course, sir. damn it. Right away. Surrounded by incompetence. I deserve a better posting. You doing okay, boy of mine? Ma, I'm fine. Belson, my inkwell is Course, dry. sir. Fetch me some more. Right Fine, away. Bub, you're a hero. Bellwether, okay, I need boy, those mine. reports, Course, sir. damn it. Right away. Ah, Ma, I'm fine. You're better than fine, Bub. You're a hero. Belson, my inkwell is Course, dry. sir. Fetch me some Right more. away. Come on. Can't I go and play with the others? No can do, Chickadee. You're not leaving my sight for a while longer yet. Bellwether, I need those Course, reports, sir. damn it. Right away. You doing okay, boy of mine? Ma, I'm fine. You're better than fine, Bub. You're a hero. Come on. Can't I go and play with the others? No can do, Chickadee. You're
You're not leaving my sight for a while longer yet. I have to stop these disappearances. My career is at stake. Nelson, my inkwell is Of course, dry. sir. Fetch me some more. Right away. Зараз будемо протягувати. Come on. Can't Hell I go with them. play with I the need those others? Of reports, course, sir. damn it. Right No away. can do, Chickadee. You're not leaving my sight for a while longer yet. But Ma. I have to stop these disappearances. My career is at stake. Come Nelson, on. my Can't I inkwell go is play with dry. the Fetch others? me some more. Right away. No can do, Chickadee. You're not leaving my sight for a while longer yet. But Ma. Усе, я тут. Я взяв собі води ще. Яка проблема у нас ёсць невялічка? Can't I go and play with the others? Аманда ехал до хаты, віншую, можна дома побыць. Sight for a while longer У yet. тебе атрымліваецца адразу, ну, яшчэ бальнічна ёсць, але альбо ты, типу, заўтра адразу на працу. Better post. Не ведаю просто, як гэта працуе, я ў шпіталю, по-моему, ні разу не быў, по-моему. Hell with them. I need those No can do, reports, damn Chickadee. it. Right You're not away. leaving my sight for a while longer yet. But Ma. Так, глядзіце, якая у нас ёсць тэхнічная праблема нашага, типу, развіцця і ўвогуле. Я не ведаю, чаму мне так складана і чаму гэта праблема. Fine. Але мне не падабаецца, як яно атрымліваецца. Типу, мы ўжо палазілі паўсюль. Мы глядзім на мапу. Так. Тут у нас ёсць ваўкалак-алак, якога мы перамагчы не можам. Ну, ён літаральна, ну, як бы можа быць, але неяк занадта складана. То бок у параўнанні з усімі астатнімі бойкамі гэта бойка складаная, так? Ёсць ведьма шалёная, якая імгненна мяне забівае адразу усю партыю. Ёсць выспа дэманаў, якая гучыць як дрэнная ідэя, і таму туды я не лезу, так? Ёсць гэта самае бойка восені, там эльфійская структура і там бітва сезонаў. Яе складана, але як бы тэарэтычна можна перамагчы, просто што мяне напружвае, што ледзь там тыпу на шмат рэсурсаў капец як трэба гэта ўсё перамагаць. У нас дагэтуль такой праблемы не было. Потым ёсць вось гэтая тэрыторыя, якая таксама складаная, яна не дае лячыцца ўвогуле, на гэтай тэрыторыі проста нельга лячыцца. Вось некаторыя бойкі мы там адну перамаглі, але таксама ледзь і пашчасціла па сутнасці. Вось, ёсць вось тут вось бойка. Дарэчы, магістры 16 ўзроўню, так, магістры 16 ўзроўню. Гэта нам не супернікі, мы нават і не лезем туды. І у пячорах, цёмных пячорах там ёсць ворагі 14 ўзроўня. Але літаральна адзін вораг за адзін ход забівае аднаго персонажа. То бок, а ворагаў там 7. У выніку па простай матэматыцы першы ход і у мяне забіваюць усю партыю. Ну, тыпу, вось такая штука. Калі па матэматыцы, калі яны не тупяць, калі не карыстаюся нечым, што ім заблакуе ўсё, а заблакаваць іх усіх немагчыма. Чаму я не магу выдаляць нічога? Так, вораг... Блин, я не магу не выдаляць, я не магу бэкспейсом карыстацца. Там будзе 14 ўзровень. Застаўся. Ён плюс-мінус яшчэ адэкватны. Можна да райкі разбегаць. Вось я гэта і збіраюся зрабіць. Просто я жадаю закрыць квесты, усе квесты, якія я магу закрыць, так? І адзін з квестаў гэта здаць альбо не здаць крачмарку, якая забівае магістраў. Вось. І я хацеў бы закрыць гэты квест. Disappearances. My career Але, is at stake. Chickadee. You're not leaving my sight Але. for a while longer yet. так, Гарван... Мы знайшлі прыпасы Гарвана. Так, блин, Гарван жа быў, а што?
А чому я не можу здати йому припаси? Що за хрень? Мне зараз, ви бачите, зараз срака буде просто палать, тому що гэта капзда. Гэта чел, якому мы зрабілі квест. Вернуть припасы до Гарвана. Где? Я продал их? Что, где они у меня? Чему я не могу скончить квест? У меня есть вось два квеста, якія я не могу скончить. Один з іх я могу толькі здаць карчмарку, якую я не жадаю здаваць увогуле. Але я павінен яе здаць альбо забіць магістраў. You're not leaving my sight for a while longer yet. Яшчэ не памятаю, зроблены у цябе квест з пакруджаным трейдерам, там дзе два медзедзі пустаты былі. Я не памятаю, слухай, гэтага ўжо. Я пайшоў у інтэрнэт, мяне ўсё, срака згарэла. Я пайшоў у Мне рассказывают в интернете, мне потребный гайд это Гарвана, потому что хотя бы давайте Гарвана закроем, потому что иначе ни хера я закрыть не могу, ни водный квест не закрывается, срак. Бесить, бесить. Эта гульня меня бесить зараз, просто бесить, потому что литерально не допомагає мне скончивать квесты, ни хера. Гарван, где? Ось, мне потребный гайд на Гарвана, потому что это просто я не ведаю, як его скончить. Зараз, давайте один квест зробим. Давайте хотя бы один квест зробим. Не треба мне 5 квестов накидывать, калі ласка. У меня срака уже сгорела. Гарван, вось гэты чел. У мне потребно ему похлебку отдать. Я не могу ему отдать похлебку. Я зараз иду в интернет и шукаю, як сдать. Так. Red Ink in the Ledger называется квест. Так. Хотя бы один квест сдать. Потому что, ведаеце, чаму праблема? Потому что квестаў да халеры, вось, Гарван перажыў нападзенне пад швар бездані. Трэба вярнуць припасы. Кінуў свае припасы па дарозе на захад, так? Мы знайшлі месца, дзе ён помер. Тут сапраўдыя знакі. Мы знайшлі припасы. Дзе і што, і дзе яны? І дзе гэтыя припасы зараз? Что я повинен зрабіць, каб их знайсці? Где гэта хрень? Вот зараз мы будем просто спробовать один квест скончить. Один квест с гайдом, с интернетом. Просто меня раздражняет, что я повинен лезть в интернет, каб это разобраться. Персонаж, вы где? Я просто, ну, гэта не ок. Ну, типу, не ок. Я не могу просунуться далей, я не могу скончить папярэднія квесты. Я літаральна у паўзахраслым стане і з мільёнам квестаў. Ачмурэнна просто. Ненавиджу такое. Меня раздражняет факт того, что у меня миллион квестов. Меня раздражняет то, что я не могу скончивать квесты, якія мне потрібно скончить. Потому что я не могу просунуться далей. Я бы забил на их просто. Ну, типу, ну, не зрабіў. Ось, але я не могу их скончить. Чаму? Потому что, вось, припасы я знайшоў, а дзе гэтыя припасы?
Куды яны падзеліся, дзе яны павінны быць. Я зараз, мне патрэбна пайсці ў інтэрнэт, каб паглядзець. Вось тыпу напалі на іх. Вось тут дзесьці павінны быць прыпасы. Вось тут вось. Толькі ён... Дзе глядзім? На мапе. Я па мапе ў інтэрнэце спрабую здагадацца, якое гэта месца. Вось гэтае магчыма. Магчыма, не. Альбо не яно. Я гляджу на скриншот, і я не ўпэўнены. Гэта Бістмастер каля троляў. Добра. Гэта яно было. Добра. Тады гэта не тое месца. Гэта не тое месца, дзе напалі. Напалі каля троля. Вось тут вось мне патрэбна. Ой, ты ж халера. Это я максимально себе и по-идиотски отчуваю. Ни холеры не весело. Потому что я тут следы крыві бачыў просто як следы крыві. Які квест, з чым яно звязана. Я халеры яго ведаў. Калі я гэта рабіў, мне патрэбна было зазіраць у спіс квестаў бясконца. А спіс квестаў мама мія просто. Піцерія. Это жесть. Мне тошна ў яго было злазіць нават. Потому что іх да халеры просто. Я не памятаю справу ў тым, што я пайшоў, ведаеце, у чым праблема? Я пайшоў не на гэты квест. Я пайшоў, калі я атрымаў гэты квест, я пайшоў на ўсход, як вы мне сказалі. Я пайшоў Black Pits. Я рабіў Black Pits, я рабіў поўнач, я рабіў захад. Гэты квест я просто пабачыў гэты самы кроў і падышоў. І ўсё, і пазмагаўся тут. Канец. Гэта не тое, што я... Вось прыпасы, і яно пустое. То бок, дзесьці гэтыя прыпасы ёсць, але дзе яны, я не ведаю. Ну а чаму рэнна? Ну ты бо дзесьці, калісьці былі прыпасы, я, значыць, гэтыя прыпасы кудысьці сплавіў, таму што я не ведаў, што яны квеставыя. Таму што вось оно месца. І яно ўжо даўно зробленае. Ну як даўно? Не так даўно, адносна. Просто што калі кантэкст абсалютна губляецца, усяго абсалютна поўны гармідар і абсалютна немагчыма рабіць хоць штосьці. Мінус квест, мінус досвед, мінус атрыманы ўзровень. А мне патрэбны ўзровень, каб прасунуцца далей. Я нікуды не рухаюся. Мне настолькі... Тут трэба духа пашукаць. Але ў мяне я ўжо знайшоў прыпасы. Дзе ты хаваешся? Ён заважае сваё цела у зямлі і пакрыты чарвямі. Мы бачылі, як ён помер ад рук свайго вучня, спытаць, ці Гарван у гэтым вінная. Ты спрабаваў маю плоць, ну так, мы за эльфа ж паглядзелі. I want his head in my hands. I want his head in the dirt, sticky with worms, picked to the bones by buzzards. Окей, ён жадае, каб мы забілі Гарвана. Што прывяло прывесці да гэтага забойства? Spoiled that green milk like a stinking egg. His hands were bigger than his head. He wanted and wanted but didn't know enough. Never enough. He'll got the business. Same as he did me. Rat, pig, dog. Ён просто лаецца. Помсту атрымаць дапаможам. Таму што я не магу яму прыпасы прынесці ўсё роўна. Ён патрабуе, каб мы прынеслі галаву Гарвана.
Таму што я не магу выканаць з прыпасамі квест. Вось таму я буду забіваць зараз, таму што гульня просто не пакідае мне нармальных варыянтаў. Вось і ўсё. І мне не падабаецца гэта. Прям не падабаецца зусім. Я гэта злуе пісос як. Таму што квеставыя прадметы павінны быць... Ты не можаш прадаць квеставы прадмет. Это простае правіла. Типу, квеставы прадмет? Не-не, ён застаецца у цябе ў інвентары. Таму што, блин, ты не памятаеш усё. Ты не персонаж гэтага сусвету. Забыў і забыў. Нормально. Не трэба просто, каб ён кудысьці падзеўся. У меня ён кудысьці падзеўся. Я не ведаю, дзе ён. Дзе гэтая пахлёбка, якую? Я мог жа з'еў яе просто. І я не магу даць яму іншую пахлёбку. Я нават не ведаю, якую пахлёбку яму аддаваць патрэбна было. Таму што і калі я знайшоў цела, я просто знайшоў цела і такі, о, окей, добра, потым. My poor mentor, lost to the wilds, I regret to inform you. Take it from me. Avoid the open country around here. The Voidwoken are not to be trifled with. Есть два варианта: усмехнуться и не сказать, что мы ведаем, альбо посмеяться и сказать, что ён абвінавачвае пачвар бездані. Што калі бы я не жадаў помсту? Просто помста гэтая, типу, так і застанецца. Ну, куды яна нікуды не вядзе. Вось. Просто мяне раздражняе тое, што мяне скралі варыянты. Нельга прадаваць квеставыя айтэмы. Куды я там тады падзелася? Я ж просто ўсё ў сябе трымаю ў кішэнях. Ён, ну, просто я сабраў там пуста. Ну, то есть, то бок я зазірнуў гэтую штуку, там пуста, там, дзе было. І я ні халеры не магу забраць. Ну, типу, і квест гэта скончыць я не магу. Так, пачвар бездані будзеш вінаваціць, так? Loathsome thing to say to one mourning the loss of his father. Very good. Now, if there's nothing else. І ўсё, я не магу ўсё яшчэ, я просто атрымаў сабе яшчэ адзін квест, ніякага досведу. Ой. Што мне зрабіць, каб яго забіць? Мне просто атакаваць яго зараз? Гэта так, фаербол, караці. На. Нормально, он просто сидит у полумя. Нормально. Ну, то бок, вось так это павінна. Вось так это я павінен у карчме просто яго закидывать кінжачкамі. І змагацца з усёй карчмой. Добра, забіваем усю карчму. Ну, типу. Я выбачаюся, я вельмі срака згарэла. Усё. Это, типу, мяне раздражняе просто ўсё кожны момант будзе зараз раздражняць. Чаму так крыва? Чаму так крыва? І што за хрень? Ларіан. Усё нормально было до гэтага моманту. Наперад не прасунуцца, паўсюль ворагі, які мацней за мяне. Так. Гэта самае. Божухна, наперад не прасунуцца, потому што паўсюль ворагі. Назад не пайсці, таму што, ну, типу, квесты, якія я магу зрабіць, яны... Я паспрабаваў адзін квест, я не магу яго скончыць, я спрабую другі квест, ён таксама не можа ніяк скончыцца. Як мне скончыць гэты квест? Дай яму пахлёбку. Як яе даць? Якая пахлёбка? У меня есть ужин. Дать яму вось гэта? Типу, дзе опцыя? Дзе опцыя? Вы зацікаўлены змяніць? Вось мае опцыі. Вось усе опцыі. Адна опцыя ёсць, нічога не адбываецца. Рыба, якая рыба? Як я павінен даведацца, якая рыба гэта павінна быць? Атручаная рыба? Вось гэтая? Поридж? Potato porridge. Pumpkin soup. Mashed potatoes. Якую, блин, халера штуку я павінен яму аддаць? Яно ў квестах не кажа, якую, што яму павінен аддаць. Я яму припасы павінен аддаць у квесте. Просто, ну, типу, у мяне адчуванне, што, ну, типу, мяне трымаюць за ідыёта зараз. І мне гэта вельмі не падабаецца. Таму што не. Ну, типу, не. У мяне няма ніякай інфармацыі. Акрамя, я лезу ў інтэрнэт, і мне кажуць, вось, типу, это самае, вы атрымаеце, вы знойдзеце духа там.
Але калі... Атрымаць припасы. Мы можам прынесці яму саму скрыню припасаў. І гэта будзе лічыцца. Як я павінен быў гэта здагадацца? Дык мясное, а як яму аддаць? Типу, дзе опцыя якая? Я прадаць яму павінен? Просто, типу, што за херня? Я ему продать повинен яе? Як я повинен передать ему похлебку? Tainted fish. Void tainted place, так. Poisoned fish, у меня нема tainted fish. У меня есть void tainted place. И мне самое головное питание, як я ему передать-то? Як, блин, передать-то? И где мои короли-то поделися? Гульня! Ты зняла з мяне прадмет, калі? Што за херня? Гэта калі адбылося? Зараз мы вернемся на Black Pits, увогуле захаванне сённяшняя раніцу, ну, на сам пачатак. Прыгатаваць яе? Як я павінен быў гэта здагадаць? Што? Чаму такія рандомныя рэкамендацыі? Гэта што за лухта? Тэнчык, ты мяне за ідыёта трымаеш, ці што? Гэта жарт? Таму што я зараз жарты не разумею абсалютна. Мордус... А, амулет Мордуса я аддаў. А божухна, і руна з ім уляцела, так? Блин. Ну я уже не буду, ладно. Ну, згубіў руну, згубіў амулет, нормальный. Окей. I have to stop these disappearances. Тэнчык, я реально спрабую просто зразумець, яны не рандомныя, ён чакае ежу, ты можаш яе атруціць, каб забіць. А припасы як яму аднесці? Або аддаць яму яго скрынь. Я павінен, тыпу, куфар прынесці, просто куфар прыносіць, гэта вельмі дзіўна. Просто, пачакай, я думаў, ты спрабуеш, каб я аддаў яму яго припасы. Я думаў, пахлёбка гэта і ёсць яго припасы. Не, просто, ну, з гэтага можна было бы пачаць, тое, што гэта не... Ну, я просто... Мне непаразуменне было, што куфар пусты. Не. Вось гэта вельмі важна. Гэта вельмі вялікая розніца просто для мяне. Тыпу, я быў упэўнены, што я яму спрабую нейкую пахлёбку аддаць, якая была ў яго припасах, якое невядома дзе знаходзіцца. Гэта настолькі тупа атрымліваецца нейкая херня. Можна пачаць бойку і забіць всю карчму, што я не жадаю рабіць, што для мяне просто абсурдна абсалютна.
Я буду просто інтэрнэтам карыстацца. Дзякуй, вялікі гульня. Ну, типу, я абсалютна просто мяне на коня ўжо пасадзіла. Я просто буду... Трэба зрабіць міцістю, якой у мяне няма. Я магу набыць яе просто тут. Back for more, are you, dear? Fresh out of stew on this side of the bar, but make yourself at З home. гэта набудзем. Down, Loverick, if you're hungry. Так, это у нас Ифан троица. Блин, я был на літаральна у адным кліке ад таго, каб просто закрыць нахрен гульню сёння і скончыць стрым, таму што гэта кабзда просто. Гэта просто кабзда, на мой погляд. Ну, моя праблема рэдка я гуляю. Я не настолькі рэдка гуляю яе. Тыпу, ёсць людзі, якія гуляюць у гульні яшчэ больш рэдка. Я часта ў яе гуляю. Праблема ў тым, што гульне мільён усяго, я звычайна памятаю усе квесты, якія я раблю. Звычайна, толькі ў гэтай гульне іх настолькі паралельныя, яны не закрытыя, а адкрытыя, не звязаныя паміж сабой. Так, чел, заваліся, калі ласка, мы зараз пойдзем адсюль, там што там трындзіць. Вось, яны настолькі мала звязаныя, што калі я знайшоў прыпасы, я не ведаў, на які нахрен квест я прыпасы знайшоў. Не таму, што я квеста гэтага не памятаў. Я памятаў гэтага чэла. Просто нічога мне не падказала. Ну, тыпу, я павінен кожны квест, з'яўляецца надпіс, што квест нейкі зроблены, лезці ў кніжку, каб паглядзець, які квест, і абавязкова памятаць усе гэтыя паралельныя лініі, усіх 25 квестаў, якія ў мяне ёсць. Гэта херня. Гэта херня. Чалавечы мозг так не працуе. Ну, тыпу, камон. Гэта 25 паралельных гісторый трымаю ў галаве просто для таго, каб гуляць у гульню. Ну, камон. І калі ты сутыкаешься, у цябе бясконца з'яўляецца, ты куды-нибудь зайшоў, ты яшчэ нейкі квест абнавіўся. У цябе, конечно, абнавіўся нейкі квест, куды бы не пайшоў. Вось, яны ўсе абнаўляюцца. Вядома, я, блин, не запамінаю гэта ўсё. Немагчыма, блин, нахрен запомніць. Так. Дзе ты мецісцію? І пошук, ну, незручнасць просто ў кожным кроке, так? То есть, типу, пайдзі, знайдзі дзесьці. Я толькі што я набыў, блин. Просто ўсё, калі такое пачынаецца, пачынае раздражняць усё абсалютна. Таму што кожны мелкі недахоп, ён... То бок атручаная рыба не падыходзіць, але пачвар бездані рыба падыходзіць. Яшчэ адна, тыпу, хрень. Абсалютна лухтовая. Яна і так атручаная была. Якая мне нахрен розніца? У Baldur's Gate тая ж самая праблема ўзнікае ў горадзе. Просто у этом самом Baldur's Gate у тебя літаральна 3 квесты, 3 ж месца, куды пайсці. Не 25. Не 25. 3. 3 месца, першыя 2 акты так і ідуць. Ты, тыпу, ідзеш кудысьці, ты знаходзіш нейкае месца, і ты ў адным гэтым месцы поўнасцю закрываеш квест. І у квеставым логі у цябе нармальна напісана, што ты і адкуль ты ўзяў. Нават калі ты з перапынкамі гуляеш раз у месяц, а я так і гуляў. Усё нормально. Ты не губляешься. Garvin tastes his eyes go wide. Вось. Яно зусім па-іншаму. Ну, типу, яно зусім... Я думаю, што, ну, яны прынялі, типу... Так, вось он там атруціўся. Я думаю, што у іх быў фідбэк на гэта, што гэта крыва. Таму што у Baldur's Gate такой праблемы не было. I swear if I could. If I weren't. His stomach squealed. Make it quick.
А, і зараз я повинен його забити. What was in that stew? I swear if I could. What? His stomach squealed. Make it quick. Фаербол. Made a dire mistake. Зрабіць лепей. Ну, таму што вось гэта херня, ну, типу, абсалютна незручна. А, ось так ми будемо, так? Ось має 2000. Идем размовлять. Это один квест. Один квест закрыть, який, типу, 2000 досвіду, гэта жарт. Ну, типу, на гэтым узроўні. Просто гэта, типу, яшчэ у мяне такіх квестаў яшчэ да халеры. Я браў квест і працягваў набіраць іх, таму што мне вельмі хутка стала млосна зазіраць у кнігу квестаў. Просто реально фізічна балюча. Я не жартую. Гэта прям, типу, ты глядзіш у спіс квестаў і такі, а можна не рабіць вось гэты мільён квестаў, а можна, калі ласка, просто ісці далей і ісці далей. Тады псіхалагічна ўспрымаецца значна прасцей гульня. Таму што, блин, гэта жесть. Ты адкрываеш спіс квестаў і такі, у мяне іх 10, ну там 20, напрыклад, я пайду, зраблю гэты один квест, і я зраблю, і мне накидываецца яшчэ 5 па дарозе. І я спрабую зрабіць квест у чорныя ямы, а ў мяне там і гэты самыя, і маці выратавалі, і на кладбішча зайдзі, уніз спусціся. А тут яшчэ вось як дворфы, карацей, вось іх гісторыя. А вось тут яшчэ магістры, а вось тут яшчэ тут чел у спальным доме, а тут людзей выратуй. А там яшчэ у крыпта, а крыпта, карацей, там ёсць свае магістры, а там яшчэ за крыпта яшчэ ёсць старажытная крыпта-крыпта, там, калі ласка, пазл вырашы. Гэта один квест, а там, блин, 10 подвязано на іх. 10! Гэта ж немагчыма, гэта поўная лухта. Я жадаю один квест зрабіць. Пайсці і зрабіць один квест, а не 10. The spirit notices his eviscerated corpse, caked in dirt and laced with maggots, and lets out a spine. You? He eyes. Garvin! I want his. Bring it to me! Bring it to me! Head of the dog, Garvin! Garvin! Spoil that. He'll got the business. А, мы не размаўлялі з ім, потому што я загружаўся. Buzzards use him for a latrine. His head. He takes Передать the head голову. in his hands and gazes into its lifeless eyes. May maggots bugger you for all time. But you! I have nothing left to offer you. Someone took the last of my things. My good thing. I feel the pull of the hall. It's my time at last. Gods, I hope I'll meet my boy again. Maybe I'll get to... Это мы памятаем. Ну, давайте вось. Трошки досвіду. При гэтым, ну, досвіду, каб вы разумелі, менш, чым за гэтае самае. Там за што-небудзь увогуле. Там мне зараз один вораг больш, чым гэты квест. А колькі энергіі на яго сышло, а? Эмацыйнай. Добра, мы зрабілі один квест, віншую. 40 хвілін на яго згубілі. А гэта ўсяго то было, блин, типу, просто жесть, карацей. Добра, а зараз я буду карыстацца інтэрнэтам, чат. Я буду на кожны квест карыстацца інтэрнэтам, каб поўнасцю праспалерыць сабе ўсё, таму што гэтая херня не дапамагае мне. Абсалютна не дапамагае. Так, давайте-ка як Hunted... Не, гэта не тое. Які з іх быў... Вось, The Law of the Order. Вось, усё, я іду проста ў інтэрнэт, таму што гэтая гульня павінна гуляцца праз інтэрнэт.
Of the order. Я зрозумів, мені просто потрібно було одразу сказати, що я не повинен був гэтага, ну, що я так повинен був зробити, блін. Про шиї? Ні, нахрен. Так, почекайте, это что? Это не то, конечно. А, не, это не то. Я шукаю, де... Нет, не той квест. Але не зв'язане, але не зв'язане. Ось, зникли магістри. Investigation over. Ось це квест. Самае горшае будзе, што калі я скончу гэтыя квесты, мне ўсё роўна я не зраблю на ўзровень, да якога мне застаецца ўсяго 20%. Давай мы не будем зараз усе квесты. Мы зараз один квест своечасова. Мяне ўжо на коня пасадзіла тое, што мы робім мільён квестаў. Добра, давай мы один квест зробім. Зараз карчмарка, якая забівае магістраў. Квест, які мы атрымалі яшчэ ў самым пачатку, які вісіць і вісіць, які раздаражняе. Таму што ён не выконваецца. Ну, тыпу, я не ведаю, як яго выканаць. Ну, тыпу, каб ён закрыўся, таму што для мяне гісторыя закрыта. Я скончыў гэта... Я, як гулец, скончыў гэты квест тым, што нікаму нічога не распавёў. Няхай забівае далей магістраў. А, я павінен... Для гэтага я павінен забіць магістра Карвера. Это адзіны спосаб. І асістентку. То бок я павінен забіць 2 магістраў, каб спыніць гэты квест. Там частка квестаў. Гэты квест, які я жадаю скончыць, мне патрэбна здаць карацей кухара, таму што я не жадаю магістраў забіваць. Я жадаю, каб яна працягвала сваю справу, але не жадаю, каб сваімі рукамі забіваць магістра. Але я тады здам. Ну, тыпу, вось і ўсё. Я зраблю тое, што мне тое развязанне квеста, я зрабіў тое, як мне падабаецца, але хуйня гэта не залічвае за канец квеста, таму я проста здаю яе гэтаму самому магістру. The Magister's jaw. What? Well, Здаем. Просто таму, што гуня пабудавана. Ну, тыпу, камон. You think a bloody cook could best the magisters of this garrison? How? What proof do you have? How convenient. You're... Bring me real proof. А, я павінен яшчэ і доказам Go, прынесці. well. What are you... You think this is... Bring me... Доказы прынесці. Божухна, божухна. Bellwether, I need those reports, damn it. Come on. Right away. Can't I go and play with the others? No can do, Chickadee. You're not leaving my sight for a while longer yet. But, Ma...
Не здаваць таксама опцыя. Не здаваць, каб гэты квест, я зараз чытаю вікі. Я не прыдумаў. Каб гэты квест знік у мяне з гэтага спіса клятага, які мяне раздражняе, капец, як кожны раз, калі я яго адкрываю. Напісана на вікі, што ёсць 4 варыянты развязання. Адзіны альтэрнатыўны варыянт развязання ў бок кухаркі забіць магістра. Гэта напісана на вікі. Я гэта не прыдумваю. Come on, can't I go play with the others? Я не жадаю забіваць магістра таксама. No can do, chickadee. I need those You're not records, leaving damn my it. sight for a Right while away. longer yet. Таму я, паміж выбарам здаць, забіць двух магістраў альбо прывесці магістраў да яе, я абіраю прывесці магістраў да яе. Elson, my inkwell is dry. Fetch me some Right more. away. Ось. Bellwether, I need those reports, sir. damn it. Right away. Come on, can't I go and play with the others? No can do, chickadee. You're not leaving my sight for a Я while. зараз перачытваю зноў гэтую таб... Ну, калі вы думаеце, што я тут нешта прыдумаў, я зараз пасылку вам у чат закіну. Типу, гэта капец. Stop these disappearances. My career is at You stake. doing okay, boy of mine? Вось яна. Ну, типу, я читаю тое, што читаю. Fine. Мы зрабілі большую частку квеста, ёсць толькі размова, гэта самае, як знайсці, гэта самая большая частка, а потым у канцы метады развязання. Come on. У наступным акце бы знікнуў, але мне досвед патрэбны. No can do, Мне chickadee. патрэбны досвед. You're not leaving my sight for a while longer yet. But Ma. Ну, я як бы скіпнуў гэта ўсё, але гульня прымушае мяне не скіпаць, таму што я не магу забіваць сваіх ворагаў зараз на сваім узроўні. Таму мне патрэбна скончваць свае квесты. No can do, chickadee. You're Surrounded not by leaving my sight А for ты a хто while ўвогуле? longer yet. Мэри Прут? А, гэта вось яна. You stay out of trouble. Это вось гэтых, якіх мы выратавалі. Ну і зараз не магу просто забіць магістра, таму што іх зараз яшчэ і двое, іх тут чацвёра ў пакоі. Цудоўна, то бок забойства магістра ўвогуле не варыянтам становіцца. Каб глядзець у гэты спіс і мне млос не станавілася, я павінен закрываць квесты. Таму што інакш мы не будзем, я не прасунуся далей ніяк. Вось. Проста ніяк. Гэта мне будзе раздражняць увесь час. Таму што я не глядзеў у гэты квест, я іх забываю, таму што я не гляджу гэты спіс, таму што ён шалёны. Мне знайсці квест, які я ведаю, які мне патрэбны час. Мне патрэбны пошук па квестах, блин. Это жесть нейкая проста. І некаторыя з гэтых квестаў тыпу 5 узроўняў назад былі. Гэта тыпу жесть. Шмот палепшыць. А вось гэта опцыя, я нешта не разумею. У сэнсе, просто шмот лепей, у мяне шмот ужо, у прынцыпе, майго ўзроўня, усё. Ну, 12-13 там, плюс-мінус. Вось, ну, большая частка, конечно. You doing okay, boy of mine? О, тут куфар. Добра, неблага. Просто так 83 монетки. Не, ну ён складаны так, але раздражняе мяне тое, што ён складаны, ок, так. Ладно, я вернуся назад, я буду довыконваць гэтыя квесты. Я вяртаюся да квестаў, і я разумею, чаму я іх не скончыў. Таму што вось гэты квест, мне хочацца закінуць фаербол у карчму, настолькі ён мне раздражняе. І потому што я скончыць квесты я не ведаю як. Так. Дзе там яшчэ у Вікі казала, што дзесьці звонку ёсць эльф. Стюарт, вось ты. An elf in tattered So many. a floorboard. What? Why do you sneak up on me? Don't you know how dangerous that is? Haven't you? My own Magister comrades are vanishing from right here in Driftwood. Whoever's behind it must. The cook. So it was an elf all this time. Perhaps the Magisters were right to remove my. The elf glares at you. You left her alive? I won't let that foul bitch get away. Ось, ён пойдзе разбірацца. Это адзін з варыянтаў развязання, таму што магістр мне не верыць.
Ён будзе змагацца з ёй, прайграе, і мы гэта... Murderer, you've been killing my comrades. Опаньки. Ось такая штука. You should not have seen that, and you cannot І ось зараз ми змагаємося з ёй. Ось такое розв'язання квеста. З'являться нові скіли, а откуль яны з'являться? Мені ж все одно книги потрібні. Все. Ну, реально, я на 9 узровень, я, типу, змагаюся вже з ворогами зовсім не... 4 тисячі? Нормально так досить додають тут, ну, коли цілком закінчується. Так, початка магістра... Это отправляется червоному принцу, это мы все забираем. Wait, there's something wrong with this. Unless you have... Well? What are you waiting for? Tell me! What? The bloody cook? It can't be! Well, why did Higba have that contraband then? A reward? You'll get nothing unless you can prove these claims. No can do, Chickadee. You're not leaving my sight for a while longer yet. The Magister snapped. The cook's been reported dead. He shudders in dis. And to think... He holds out. Keep... Я вибачаюсь, що не читаю, потому что, по-перше, настрой згубив прям вельми моцно. По-другое, ён нічого корисного, в принципі, не збирався казати нам. Давайте руну візьмемо. Нехай буде. Так, квест ще один закритий. Добре. Нам залишилося всього-то 20 квестів. Ладно, давайте ось, каб я не перебольшував. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ну, гэта можна лічыць як 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. У якого ёсць разгарінюванне на два розных. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. І ёсць квесты маіх кампаньёнаў. 29, 30, 29, 1 можна лічыць. 30, 31, 32 з натяжкой. І моя гісторыя 33 квеста. У меня бунт стримера, так, у меня срака сгорела просто. Абсолютно прямо сгорела, потому что гуня мне не допомагае. Голосовать? Я прапаную галасуйце, але настрой згубіў, і мне больш за ўсё не падабаецца, што гуня мне задаюць атрымае. Я вельмі спадзяюся, што далей рэальна лепей, таму што гэта срака. Ну, тыпу, тое, што зараз адбываецца, гэта срака. Ну, тыпу, гэта тое, што я не хацеў бы не ўводнай гуні. У мне 30, колькі я налічыў? 33 квесты? 33 квесты. Частка з іх не робіцца зараз. У мяне ў WoW столькі квестаў ніколі не было. У WoW квесты аднаклетачныя, тыпу, забей 10 кабаноў. Вось, гэта што за жесть? І квест кожны, я зараз пакутую закрываць квесты, таму што я раблю тое, што мне не падабаецца. Я супраць сваёй волі закрываю квест так, як мне не падабаецца. А мне патрэбны досвед, і ў мяне ўсё яшчэ далёка. Так, арена. Яшчэ один квест закрываем. Заўтра нешта іншае. Паглядзім, які ў мяне будзе настрой, таму што зараз ён сапсаваўся капец, і
Кожны квест нейкая лухта. Ну, типу, кожны квест. Я разумею, чаму я не закрыў іх тады, таму што яны як хрень нейкая закрываюцца, не жадаюць закрывацца. Вось, і гэтыя квесты толькі накапліваюцца такі, яны проста крыва закрываюцца. Вось, зараз квест, каб прайсці арэну завязанымі вачыма. Таксама трошки дурны квест, типу, я разумею, що він абсолютно опціональний, але я жадаю знизить колькость, ну, спіс гэты квестаў, тому што інакше гэта на мяне душить гэта просто. І я не могу знайсці нават квесты, які мне патрэбны ўжо з-за того, што квестаў на... просто квесты на квестах. Baldur's Gate 3. Я думаю, что я буду раздражняться, и у меня буду переносить раздражнение на Baldur's Gate 3, чего я не заслуговываю. Baldur's Gate 3 побудованы значно лепее. Так, а где там с кем там размовлять-то? Где майстер арены-то, з яким мне потрібно розмовляти? Figure it's time to prove yourself. Let's get it done. Well, she'll want to talk with you herself before. Ось, зав'язано очима. You're in for a treat, laddie. Better than sweet cream stew on Lucian's Day. Who's coming along with you? Ось. Ми зараз значно мацней. Ми усі сляпыя. Але мы значна вышэй па ўзроўнях. Я на 10 ўзроўні, таму мы можам даць раду тут. Ой, не то. Ой, есть некоторые законы, якія спокойно пробиваются сквозь это все. Давайте трошки разобьем группу, как у нас не было такого, что все в одно место собрались. Самое, конечно, жесть, это тому, что у нас есть наш Ифан, який основны, и он ни холеры не может зараз, потому что он не может стрелять. Сенсу забираться кудись высоко нема. Я сховаюся тут, нехай вони підходять ближей. Ау. Ну и так, я не могу так само скокнуть. Давайте ось сюди. Мне потрібно, каб яны підходили. Потому что я не могу так змагаться нормально. Хотя, ось червоному принципу можно прямо подойти. Это не проблема. Так, Лоїс. Натхнення вона може кидати. Любые здольності, які просто далеко прям льотають. Ну, типу, просто як аури працюють, ось вони працюють нормально. Так само просто сховаємося отсюда. Просто каб яны підходили. Так. О, я ж могу... Я ще як способ обойти проблему, это выкликать истот. Потому что паучихе это без розницы. И она может просто быть. И я подойду вот сюда поближе. Так. Я могу тут выкопаться. Может, частки квестов хоть позбавимся, хоть не настолько душно, что это жесть некая просто. Блин, я не там усе собрались. А это... О, фізичная броня у яго отсутнічае. Цудоўна. Мы зараз в упор подойдем, мы из лука будем стрелять. Идеальная цель. Бам.
Тауматург. Я думаю, что... Ну, я не ведаю зараз. Да? Я б зараз спеціально, каб адпачы... Ну, просто наконт заўтра нічога не абяцаю, нічога не ведаю. Ну, типу, давайте паглядзім, што будзе заўтра, потому что настрой так як бы сапсаваны сёння, можа я просто астыну, і я ўжо падастыў трошки. Ось, потому что, ну, типу, ну ок, ну, значит, будем рабіць, ну, мае чаканні ад РПГшек гэта у тым, што ты, ну, робіш штукі, ты робіш квесты, назіраеш за гісторыямі, вырашаеш тактычныя баёўкі. Вось што ты робіш у гэтых самых, у ролевых гульнях. У ролевых гульнях ты яшчэ можаш абіраць штукі, і гісторыі будуць развязвацца так, як ты абраў, каб яны развязваліся. А тут, што я маю, гэта я атрымліваю сабе гісторыі, якія нават не разумею, калі я прагрэсірую па нейкай гісторыі. Я не ведаю, калі... Ну, типу, рэальна кожны крок. Я шоў там, просто разведаў лакацыю, я знайшоў гэтыя прыпасы, ну, вось узяць квест з чэлам. Я знайшоў месца, дзе патрэбна, дзе яго прыпасы знаходзяцца, я на іх гляджу. Я прыходжу да яго, я не магу яму нават прапанаваць, типу, забяры прыпасы. Я знайшоў твои прыпасы, у мяне няма ніякай опцыі, типу, мне гульня не падказвае, што я павінен у гэты момант рабіць. Я павінен быў здагадацца, што я павінен быў, ну, можа быць, ён пракідваў такую фразу, што ты можаш прынесці мне хоць пустую сумку, але я же магу праходзіць гульню ў любым парадку, правільна? У мяне ж не лінейныя квесты яны. Ну, типу, ты займаешся чым жадаеш. Вось, і я не тое, каб рэдка гуляю, я даволі шмат гуляю, занадта шмат нават. Вось, і атрымліваецца такая штука, што гэты чэл нічога не падказвае, ён ж чакае сваю пахлёбку, але у нас ёсць да яго квест з прыпасамі, і ён кажа, ну, ты у тебе варыянты ёсць толькі адысці ад яго і паспытаць яго пра пахлёбку. І ён такі, так, я ўсё яшчэ чакаю сваю пахлёбку. І прыпасы я прынесці яму не магу, можа быць, у мяне прыпасы дзесьці і былі, я не ведаю. Можа быць, я неправільна нешта не зразумеў. Як я павінен быў зрабіць, гэта ўзяць сабе ў інвентар кантэйнер, пакласці яго і прыйсці да яго аддаць. Вось так я павінен быў зрабіць гэты квест. Квест-лог нічога мне не падказваў. Квест-лог мне сказаў, што я знайшоў прыпасы. Віншуй, ты знайшоў... Ён так і кажа, типу, ты знайшоў прыпасы, вярні іх гэтаму чэлу. У прыпасаў там няма. Вось, ну я, таму срака і згарэла. І гэта адзін квест. І потым наступны жа квест. Здаць кухарку гэтую у карчме, таму што гэта прасцей, чым забіваць 4 людзей. Адну з іх, гэта маці і дзіцёнка, якіх мы выратавалі, і магістра, які вядзе расследаванне, які таксама не той, каб вінная асоба тут, так? Я жадаю, каб яна працягвала сваю справу, таму што мне карысна, але, калі ласка, калі жадаеш зменшыць свой квест-лог з 33 квестаў і не блытацца ў іх, і атрымаць сабе досвед, які патрэбны для наступнага прасоўвання, будь добры, забей таго персонажа, якога ты хацеў пакінуць жывым. Не да халеры лі. То бок, типу, я просто, для мяне настолькі гэта люта, што я, ну, типу, ведаеце, типу, мне таму не падабаецца атрыманне досведа за забойства, так? Калі гэта, ну, ладно, забойства, калі бойка была непазбежная, так? Але калі у цябе ёсць выбар пазбегнуць бойкі, мне патрэбны досвед, мне зараз патрэбны досвед. Але я павінен налева і направа забіваць, каб атрымліваць сабе досвед, які мне патрэбны, каб прасоўвацца далей, каб забіваць далей. Ачмурэнна просто жесть. Я зараз коткаю лекара, але адразу рабі наступна... Тут мы яго на тактыцы на 12 левеле зрабілі. Окей. Прапаную, каб гульня нечакана закрылася і потым чамусьці не запускалася. Не, ну типу, калі ласка, не трэба дадаваць яшчэ гэтага. Мне і так настрой сапсаваны, і мне гэтым толькі яшчэ больш настрой сапсуеце. Таму што гэта, як бы, я не лічу, што я дастаткова, я типу, я рэдка гуляю, і таму я не магу нармальна зразумець, што ў квестах адбываецца. Я не настолькі рэдка гуляю, я разумею асноўную лінію сюжэта, мяне раздражняе, я не ведаю, што адбываецца, таму што вось гэта. 33 квесты, назовіце мне ўсе мои 33 квестаў, калі ласка, гледачы. Нават калі вы будзеце, ну, праходзіць кожны дзень гэтую гульню і гуляць у яе кожны дзень,
прасачыць за 33 квестамі адначасова, ну гэта не халеры сабе. Вось. Так. Зараз ужо і вугле ад РПГшак можа пачыць. Тады можа рэвольт. Божухна. Не, давайте... Я яшчэ не ўпэўнены, ну... Я злуюся на гульню за тое, што яна мне раздражняе мой квест-лог. І ён яшчэ і прапісаны дрэнна. То бок я раздражняюся на тое, як зроблена тое, што ёсць. І потым мне кажа, што «О, ну я просто магу пайсці забіць троля не так складана забіваць». О, ну, не, ладно, про троль, ладно яшчэ, гэта нармальна ўсё. Але я тыпу, о, дык всё ж відавочна. Якое нахрен відавочна? О, я неправільна гуляю ў гэтую гульню, таму што я не так дастаткова часта ў яе гуляю. Не падаецца ли вам праблема, што праблема не во мне, а ў 33 квестах? Вот это мне не падабаецца. І гульня не падказвае квестамі мне, што я павінен рабіць у ім. І узяць кантэйнер і прынесці яго персанажу, калі гэта не нагадвае мне квест-лог, нішто не падказвае, гэта лухта. Ну, тыпу, гэта не моя праблема. Это праблема гульні. Я не персанаж гэтага сусвета, чат. Я гулец у першую чаргу, і такія штукі патрэбна рабіць для гульца. Гэта вельмі важная штука ў ДНД таксама. Я таксама вельмі праблемна людзям, ну, тыпу, гэта... Я, як данжн-майстар, вам скажу, што самае складанае, гэта зрабіць так, каб людзі, вярнуўшыся раз у 2 тыдні, альбо раз у тыдзень, памяталі, што адбывалася ў папярэдні раз. Гэта супер складана. Гэта важна, абавязкова, каб людзі ведалі, што адбываецца. І таму, першае, нельга даваць шмат квестаў. Нельга, просто нельга. Нельга даваць шмат задач, павінна быць простая структура. Па-другое, дапамагаць максімальна нагадваць, што адбываецца. Максімальна дапамагаць гульцам, таму што гулец не чалавек, які ў гэтым сусвеце, гэта адзін доўгі дзень гэтага персанажа. Персанаж ведаеш, які ў яго праблемы зараз. У Ведзьмары ты таксама робіш выбар паміж двума дрэнамі. У Ведзьмары ёсць важная штука, яно пачынае кат-сцэну табе і прымушае ўдзельнічаць у дыялогу. І яно кажа табе, прыйдзі вось у гэтую кропку, там будзе развязка твайго квеста. Вось гэта праблема. Вось гэта праблема. Не два дрэнных варыянта праблема. Праблема ў тым, што ты апынаешся ў правільным месцы і табе кажуць, што зараз ты павінен выбраць. Табе падабаецца гэта ці не, табе прыйдзецца выбіраць, таму што абодва выбары будуць дрэнныя. Вось гэта што робіць Вядзьмар, і ён робіць гэта значна лепей. Вось яна розніца. Гіганцкая. Так, о, ты фанат DOS 2, назови усе квесты. Ну, типу такого. Вось. Я спадзяюся, я нармальна тлумачу, таму што гэта праблема. Ну, типу, гэта праблема і праблема гульні. Ну, типу, я як данжн-майстар павінен гэта займацца, а гульня гэта не робіць для мяне. Ну, типу, і я сутыкаюся з тым, што я ніхіра не разумею. Ну, типу, што я павінен быў зрабіць гэтымі прыпасамі? Я не ведаю. Гульня просто адмаўляецца мне сказаць. Вось, я павінен пайсці ў інтэрнэт, што раздражняе мяне яшчэ больш, таму што я не люблю глядзець у інтэрнэт. Я жадаю гуляць у гульню, як гульня мне, ну, типу, падстаўляе. Калі вы, ну, я так гуляю. Я лічу гэта нармальным. Типу, мне не патрэбна глядзець у нейкія яшчэ крыніцы, каб праходзіць гульню. Калі не атрымліваецца праходзіць, то праблема. Добра, што вучыцца. Так. Просто, ну, тут яшчэ ўзнікае такое, што мне пачынаюць казаць, што я неяк не так гуляю. Мне гэта не падабаецца. Типу, гэта не моя праблема. Я пры гэтым не гэты самы. Я гулец, які з досведам. Калі штосьці незручна мне, то гэта праблема, гэта прям праблема. Ну, типу, гэта вельмі простая метрыка. Калі становіцца незразумела і складана мне, чалавеку, які любіць улазіць у лор, разумець гісторыі, я запамінаю персанажаў, гісторыі, я запамінаю квесты, я запамінаю прадметы, дзе што я знайшоў. Я неблага гуляю і са складанымі механікамі даю рады. Калі я, як такі гулец, і ў мяне ёсць праблема, гэта праблема. Гэта прям праблема. Гэта, немагчыма мяне пераканаць у гэтым. У мяне дастаткова досведа, ну, тыпу, у гульнях, каб разумець, што штосьці ідзе не так. Весці запісы, ну. Рэальна сабе гэта самае яшчэ кнігу паралельна пісаць, як праходзіцца правільна.
Ой, я идиот, я регенерацию кинул на Фейна, потому что чат читал. Это самое, ты не говорила, что я не так гуляю, але гэта адчувалася конкретно так. У моменце, калі я раздражнёны, это эмоцыя. Типу, гэта эмоцыя. Я разумею, что ты гэтага не говорила. Вось. Адчуванне, якое я адчую, што я пачуў, гэта неправільна згуленая гульня. Ну, типу, трэба ісці просто ў іншае месца. Вось гэты квест просто робіцца, ніякай праблемы няма. А я на коне ўжо. Я ўжо на коне. Я словамі кажу, што я на коне, так? І я кажу, што гульня паводзіць сябе не так, як павінна паводзіць. Ну, тыпу, гэта не ок, як яна сябе паводзіць. Я спрабую гэта патлумачыць. У адказ я слухаю, што гэты квест, з гэтым квестом усё ў парадку. Ну, тыпу, усё ў парадку. І гэта я, тыпу, ну... Наступнае, што як гэта ўспрымаецца, гэта я неяк не так правильно, неправільна зразумеў гульню. Вось яно як адчуваецца. І праблема таго, як яно адчуваецца. Ну, вось. Таму што гэта літаральна яно такое пачуццё я адчуваю. Атрымліваю. Гуляй лепш, ну... Не, ну, типу, я разумею, што мне не гэта сказалі, я разумею. Але срака ў мяне згарэла на 2 крокі дагэтуль, і гэта не дапамагала ні халеры. Блін, я зараз Фейна сам сабе заб'ю, таму што я яго палячыў. Так. Каб выратаваць Фейна, мне будзе складана, так? Прям складана. Ёсць атручаныя нейкія... Ну, я не зрабіў іх. Я магу скрафціць прям зараз. І ладно яшчэ, што я прадзіраюся скрозь незручны інтэрфейс. Это як бы... Просто яно ўсё разам. Тыпу, яно ўсё разам. Я зараз спрабую знайсці адзіны прадмет, які я не памятаю, як называецца, я памятаю, як ён працуе і дзе ён знаходзіцца. У якой катэгорыі ён будзе? Халера яго ведае. Вось ён. Так, блін. Мне патрэбна... Давайте больш малае дастаткова яго будзе. Так, не гэта. Не выпіць яго выпадкова. Аб'яднаць. Вось гэта выпіць. І зараз... Вось. У сэнсе? Чаму ты толькі паміраеш? На ім яшчэ Декейн. Божак, на я статус не заўважыў яшчэ. Давайте Deathwish. Living on the Edge, наадварот. Оп. Выжывем. 2 хады яшчэ. Кава не шпітальная ежа, табе... Ну, я не думаю, што табе нельга кавы. Галоўнае, каб з здаровечкам было добра. Так. Давайте броню кинем на Фейна. И хопить. Мне нельга 2 тыдні віно, нават не алкаголь, а менавіта віно. Чаму? Мне просто цікаво, як гэта працуе. Так, павучок туды выкапацца не можа. Гэтага атакаваць он можа. Цудоўна. Мимо. Ладно. Блин, гэта не працуе. Мы паміраем. Зняўся статус? Зняўся статус. Зробім мне зараз яшчэ одну сабе шклянку такую. Шклянка.
Антибиотиками и диклофенаком высадили стравник. А, окей. Ну тады а чаму тады толькі віно? Алкаголь же таксама туды же ідзе. Так, мінус яшчэ адзін. Ну і гэта ўжо просто прям дабіць. Блин, со звязанымі вачыма, канешне, ну такое просто незручна. Просто незручна. Не толькі б складана, асабліва калі ты просто на некалькі ўзроўняў вышэй. Давай удар у гэтым напрамку. Оп. Цудоўна. Двух опрокинули. И давайте полумя. Нехай нам весело будзе. І я паспрабую гэтае лячэнне. Мне цікава, як яно працуе, гэтае лячэнне. Галоўна не забіць зараз Фейна. О, яно Фейна не кранае, але ўсіх палячыла. Вау, крутая штука якая. Працуе, як хацелася б. Добра, чакаем. Паучок таксама чакае, усе чакаюць. Просто няхай яны падымаюцца. Мне цікава, што ворагі будуць рабіць. Яны там будуць стаяць далей. Чаму у мяне здольнасці знікаюць? Мне нейкай здольнасці тут рикошет, балістычная. Не, ёсць. Это ёсць. Это ёсць. Бараш ёсць. Реактивный стрел есть. Стрелы есть. Куда поделась эти здольности? Скайшот и так у нас есть. Дарэчы, скайшот трэба было бы набыць кніжку, потому что зараз ён не з нейкага прадмета, а здольнасць суперская просто. Не ведаю, неяк доктор на віне акцент зрабіла, мо пажартавала. Ну просто лагічна было бы зараз трошки невялічкая такая дыета, пакуль аднаўляецца самая, ну, флора. А, свая мікрафлора не пераможа тую, што ў віне, бо памерла і будзе непрыемна. А, ну можа быць. Можа быць. Я не лекар, хрен яго ведае, я не разбіраюся. Просто цікава. Раз. Два. Цудоўна. Мінус яшчэ персонаж. Давайте яго таранам прокинем. А, ні халер не атрымалася. Потому что там хрен ведает, где натиснул. Паучок, ты можешь выкопаться там сверху где-нибудь? Цудоўна. Я не могу дотягнуться до яго, потому что места мало. О, цудоўна, ён надышоў. Я хотел его оттуль выгнать насамрэч. Это была основная мэта. Эх, только одна проблема — бегать за ими. Трошки душно. Давай, чел. Далеко ты от меня не сбежишь. На тебе. Треба было пиндауну воскресать, каб ён не соскочил. Есть, перемогли. She lifts your blindfold and nudges your nose with her own, laughing. Nice to see the cub has some claws. And you proved yourself against my little challenge. So now we will fight, you and I. Come on, show me I'm alive. Talk to the raucous one. She winks over her shoulder at you and then disappears. В сенсі вона зникає. Куди вона зникає? Добре, ми можемо зараз пайсці випробування суперчемпіонки гэтай адразу. Так.
Дзе там лідар арэны? Ён пачуўся. А вось ён, божукна. Nice show out there. Oh, this'll be a scotcher. Who are you taking along? Усё, з кампаньёнамі цудоўна. Значыць, 4 на 1. Якога я на ўзроўні 12-го? А, окей. Адэкватны ўзровень. Б'е, канешне, нормально. Ну, можа, хоць за яе досуды нормально дадуць. Таму што зараз я адчуваю сябе у грындзелкі нейкай у гульне, у якой мне патрэбна проста набіваць сабе ўзровень. Так, фізічную броню усім. Яна вельмі сканцэнтравалася на фейне нашым. Давайте максимально призываем. Павучка яшчэ призовем. Добра, што яна адна. Ну, хаця, цікава, што яна можа рабіць, таму што пакуль яна не выглядае як нейкі складаны ворог. Можем спакойненько её накідаць і рабіць. Так. Я магу вось так зрабіць. І піндаун. Зараз нікуди ты не збежыш. Не спрацавала? Чаму? Ладно. Так. Сирлора, можешь, казалось, сысти? Есть. Сирлора просто прямо тут стоит под ударом. Дякую великий. Вельми допомагає. Оп, оп. Абсолютно просто у хлам мы ее ушатываем. Давайте шок еще будем. А, вот. Молочка. А, там пошвари бездні не будуть? А ось це цікаво. Looky, a champion. Good for my belly, good for my happiness. Ага. 12 уровня супроть його будемо так само ще змагатися. Прикинь. Мне добивать яе патрэбна ці не? У нас усё яшчэ бойка ідзе, правильно? Но яна мне чырвоненькая, значыць, яна мой вораг, правильно? Я ж нічога дрэннага не зраблю. Спадзяюся, гульня не зробіць мне сюрпрыза, што я не павінен яе забіваць зараз. Потому что ай-яй-яй, мы зараз гэтая пачара вылезла. Спадзяюся, такой лупты гульня не зробіць. Потому что я уже не разумею, бо мы не на одной хвалі з гульнёй абсолютно. Я чакаю подставы ад яе. Так. Я зраблю балістычны стрэл, які да халеры наносіць прям. Смачненько. Так, і бараш давайте. Чырвоны прынц. Яна можа сама дагарыць. 37-38, не догарить, одну атаку треба нанести. 10 000 досвіду дає, цудовно. Так, натхнення на усіх. Кидаю лед. Я ну яшчэ нормально там магічнай броні, але будем разбивать яе. Не проблема. И поскорение. Блин, мне перешкоджає лестница. Лестница мой самый страшный ворог. Давайте вот так подойдем. Какие-нибудь слабости, может быть? Да паветра слабость зараз, а астатнія, ну такое. Земля яшчэ неблага ідзе. Але пакуль пачакаем. Угу. Злойся она звязалася, так? Так, ладно. Ну, нават не гледзячы на гэта, мы ўсё роўна забіраем. О, да рэчы.
Речі, Вурмтремор мені не то, яка б гэта кніга патрэбна. Оп. І вось сюди. Оп. Конец. І давайте таранам яго. Тому що що він мені зробить, правильно? Хоч і частка пошкодження переходить з Лоїс, але я думаю, ми дадим ради. Один, може, не занадто шмат. Може, могу я до Лоїс дотягнутися? Ні, не могу дотягнутися. Лоїс подойди сюди і полечь сама себе. Ось гэтым новым заклёнам. Які кайфовы. Так, гэта ёсць. І. Я могу неяк разорвать? Может быть, можно было разорвать, конечно, эту сувязь. Ладно, давайте атаковать, добивать. Холера с ним. Я думаю, Лоис переживет все это. Так. Есть. Ну и давайте на Лоис тогда десвиш, просто будет взмацняться, чем меньше ее здоровья. Потому что ей будет зараз настреливать. Давай, Лоис, живи. А, нормально, мы забиваем его без проблем. Ну все. The dwarf bounces up and down with glee. Extraordinary, son. Ain't just praise you're earning, though. Giving you this key, too. It's an arena champ tradition. Takes you to treasure, it does. And only a champ can survive that. The dwarf bellows out to all. I proclaim thee the champion of the Driftwood Arena. Get your gloat on and take a swig of ale. Hell, take a dozen. Так, мне прям вышивали, что мы стали чемпионом, на что мне широ, я уже давно прям мацаваны для этого. Так. Нічого доброго не будет, так? Ну, пояс, може, гэта будзе для, по-моему, у Лоис такое сабе. Это пас. Добро, Лоис. Повязки мне гэтые пакінули. Ладно. А, яно і для Лоис то так само лухтанейкая. Может, табе хотя бы. Телекинез, конституция, не, там вероятность крита. Не, все лепей. Абсолютно не актуально, но хотя бы досвід. Это то, что мне было потрібно. То, зачем я сюди прийшов, я отримав. Але мені ще узнагароду треба забрати. У нас літерально там криху-криху до наступного уровня. Seems I can't use that right now. No go. Not Сессия. at least. Сессия, ну... It seems I can't use that right now. А, і вона окаменела. А у мене криниці нема, так? Ладно, зараз вернемся. Тут же криниц поблизу нигде нема, так? Где там телепорт? Мне потрібно зараз бігати, тримати криницю. Так, Driftwood Square. Збігаємо зараз за криницю, тому що там окаменілі двері. І как бы окаменілі двері... Альдур. Хто такі? Я що, мені подається, это персонаж, з яким не розмовляв. А, ні, нічого такого. Де гэта? А, вось он. Дому ще шукав. Там у домі є бесконцая криниця криницы. Можем остаться гэтым. Трошки дивно, так? Стоїмо і тиркаємо кнопочку. Бо не отримаємо достатково.
А дадите, калі ласка, усе, дайте стаць лютуючаму нашаму. Ось. Ёсць. Усё. Атрымалі? Ідзем назад. Аккумулятор походу туды-сюды. Так, и... Где там? А, я ж могу просто пересунуться. Дрифтвуд, где арена? А где она? Under Tavern, вот она. Оп. Ранец понеделкового веселя кулера, ну, собрались стоять, просто побывают эту границу. Так, і гэта моя ўзнагарода будзе, так? Я спадзяюся, за яе нам дадуць хоць трошки досвіду. Опанькі, знялі статус. І можна зараз адкрыць. Тут стан акамянеласці накладываюць. Окей, ладно, тады мы здымаем усе... Яны ж тупыя, яны пойдуць у самую хрень. Так. Наступная, давайте-ка яе раскрыем. Благословление. No go. Not now, at least. А, блин, яна... В сэнсе, яна ўсё яшчэ акамянелая. А? Я ж толькі што зняў. Яна ж благословление было. Не, это не здымае статус. Я ж зняў статус. Что за лухта? Ну ладно, давайте фаерболом ляснем. А это не помогло, так? Я заўсёды могу гэтыя дзверы разваліць, мне так не праблема. Ну, як бы, не такі вялікі сакрэтненькі. Так можна так само вырашаць. Нічого не забараняем. Так, адзінае, што добра было бы гэта ўсё патушыць, а то нейкая лухта. Так, а тая чаму не тушыцца? Ну-ка. Блин. Оно зачем не тушится? Сир Лора, калі ласка, не залазь. Сир Лора. Сир Лора амаль помер. Ну, типа, просто так. Потому что Сир Лора. Може, я і дрэнна зрабіў, што падпаліў? Она не собирается тушиться, не? Не собирается. А куда ты назад побег? Вы же не звязаны все персонажи, что вы робите? Мне Фейн просто назад побег. Просто так. Вось дождь працуе. Цудоўна. Гэта ваза праверыць, таму што вось он лакі чарм. Персонажу таксама бунт. Ну, нейкая лухта пачынаецца. Не, ну добра, што это самае. Я тут успакою ўсё хоць. Там
Таму што гульня хаця б робіць зараз чаканыя штукі. Типу, о, я прыйшоў на арэну, я перамог на арэне, у мяне No ёсць... go. Not now, at least. Я не магу яго благословлення. Вось, гэта здымае яго. No Оп. go. Not У сэнсе? now, at least. No go. Not now, at least. А, вось зараз я магу. Добра. Не ідэнтыфікаваны шчыт. Што гульня робіць зараз чаканыя штукі на чаканыя штукі, без лухты нейкай. Але, ведаеце, гэта працуе роўна да таго моманту, пакуль яна не пачне зноў рабіць нейкую лухту. Так, гэта дадае ініцыятывы і супраціўленне зямлі. Давайте зафайнем. А, не-не-не, Лоіс, куды? Стой. Не бяжы. Не трэба. Не трэба вырашыцца. Блин, там знялася благословление з гэтага. Трэба просто забраць. Not now, at least. Ось, забраць і потым разбяруся. It seems I can't use that right now. Добра, Лоіс, ты вярніся. Потому што лухтаненькая. Я зараз кагосьці з крыніцы туды прывяду. Чырвонага прынца, напрыклад. То крыніца паскончвалася ў усіх. Так, вось оно, благословлення. No go. Not. It seems I can't use that right. No go. No go. В сенсі, Not no now, go. at least. Ага. А я магу наліць вады зараз і... Хопіць перасоўвацца, персонажа, вы добра стаялі, не трэба вырушыцца бясконца. Яны бясконца спрабуюць кудысьці збегчы. А, пачакайце-ка, я ж магу яшчэ цікавую штуку зрабіць. Чырвоны прынц. Перасунь вось сюды. Да блин. Чекаем. Зараз обновиться. Что? Что тебя чапляе? Там нічога няма поблизу. Чырвоны... Что за хрень? Чырвоны прынц. За что просто? Адкуль яго? Я ведаю, што ты паміраеш, просто мне ніякага спакою не хапае на вас. Вось так мне прасцей будзе. Таму што вы стаіце, блин, у кіламетры і ўсё роўна, блин, паміраеце. Што за хрень? Зараз лепей з круткам скарыстацца, чым што-небудзь яшчэ рабіць. Все нормально шло. Так, вось это будзе прасцей. Зараз мы ўсім абнавім. Оп, усе палячыліся. Захаваемся яшчэ раз. І калі ласка. Там куфар, да якога патрэбна проста рывок зрабіць. Вось сюды стань. Тут цябе раней нічога не кранала, блин. А зараз кранае, ёп твою, а? Стань просто. Не рухайся. Такая добрая раніца была. Так. Становимся вот сюда. О, это бяспечнае месца.
Стань, калі ласка, не дамажся. Тому што ён можа раптоўна пачаць дамажыцца. Ні халеры просто. Так, вось аднавілася наша. Дарэчы, можна падглядзець у міру свет духоў. Археолог, які ад нас не адчэпіцца ніяк. Не, стой там просто. Просто стой там. Будь ласка. Будь ласка, просто стой тут і не дамажся. Дзякуй Богу. Што цікава, ён павінен вось статус яго. Не здымаецца. Not now, at least. Ось так. Вось. Ключ аднаго. Фейну няхай пойдзе. Это павінна адкрываць нейкую вельмі асобную дзверы. Нейкія асобныя дзверы. Зараз трэба ўсяго-то знайсці правільны квест сярод усіх квестаў, якія ёсць. Так, Burial Rights, не то, Trial of All Seasons, не, Taste of Freedom. До Свана нейкая прыйсці. Это я памятаю. А дзе квест? Ён ушоў зараз? А, можа быць, гэта скончаны квест, по-моему. Зараз пойдзем шукаць скончаны квест. Я гляджу на колькасць скончаных квестаў, і іх прыкладна аднолькавая колькасць тым, колькі ў мяне зараз у прагрэсе знаходзяцца. Ну ладно, трошки больш, можа на трэць. Незначна. Усяго-то 40 квестаў, а замест 33. Так. Я шукаю квест, які называецца Driftwood Arena. Каб вы разумелі. Але яны ўсе... Я не ведаю, дзе яны знаходзяцца. Куды падзеўся квест? Ён сярод закрытых няма, тут няма. Дзе ён? Я не магу знайсці квеста, які толькі што мне ўсплыў. Ён мне сказаў, што ёсць абнаўленне ў гэтага квеста, і гэтага квеста няма нідзе. А чаму рэальна? Я проста жадаю ведаць, што я атрымаў. Тыпу, я атрымаў узнагароду. Цудоўна. Дзе моя... Што мне кажуць пра гэта? Я атрымаў яе як узнагароду, толькі калі ключык атрымаў сабе ў рукі. Я жадаю ведаць, што за ключык. Апошняе паднятае. Вось он. Невядома. Ключ аднаго. Разумееш, што мне не падабаецца? Ты разумееш, Арыгана, што мне не падабаецца? То, што я читаю квесты. Я читаю квесты, таму што у квестах 10 квесты есть. У меня зараз толькі што быў квест, і ён узяў і знік. Ну, типу, я яго рабіў, я з'явіўся надпіс за таго, што я забраў ключ. Я зараз такі, я вырашыў знайсці падыход, у якім я не буду раздражняцца, і гэта зараз толькі што праваліла гульня для мяне, у якім я не буду раздражняцца, я буду сачыць за кожным квестам, за кожнай кропкай, і запамінаць гэта сабе, можа быць, нататнічак завяду спецыяльна для гэтай нахрен гульні, таму што гэта жэсць. Мне патрэбен был нататнічак для блюпрынца і для яе, для РПГшкі звычайнай. А чмурэнна просто.
Просто гэта, ну, прям у розных катэгорыях знаходзіцца. А, больш нічога. І я атрымаў ключик, і я не ведаю, чаго гэты ключик. Мне абнавіўся квест Дрифт у Тарина. Але няма квеста Дрифт у Тарина. Яго не існуе. Яго няма. Я зараз буду гугліць яго ў інтэрнэце. Блін. Гэта просто... Калі я іду ў інтэрнэт глядзець штосьці па гульне, гэта альбо гульня самага пачатку хацела так, каб я зрабіў, альбо, ну, нешта пайшло не так. І зараз я гэта раблю. Мне патрэбна зразумець квест. Так, я тогда атрымаю... А, там можна было адключыць гэтыя ўсе трубы, насамрэч, але я не заўважыў. Добра, і гэты ключик на нешта потым, але квеста няма. Квест знік, то бок гульня сама сябе закрыла. Жесть. Вось, я, можа быць, не закрываў бы гэтыя квесты, але зараз мяне гульня заблакавала ад праходжання сябе, таму што я павінен, тыпу, ну, закрываць квесты. А мне гэтага ўсё роўна не хапіла на ўзровень. Мне 4000 яшчэ не хапае. Так. Падаецца, гэта мы закрылі. Давайте зараз уважліва выйдзем адсюль, каб не слухаць, як они трындзяць, то напружваем. Зараз я уважліва буду сачыць. Перачытаю зноў свае квесты, таму што мне вельмі зручна іх арыентавацца. Яны не разбіты па лакацыях і не перасоўваюцца ў некую катэгорыю, каб зразумець, што гэта можна зараз не глядзець. Ідзем. Усе квесты. Сабраць броню. Добра. Споры знайсці. О, вось гэта цудоўны чал, давайте каля яго паставім. Мне падабаецца, як ён крычыць. Я нават гульню вам падвышаў, а то вы сумуеце. Так же самое, як і я. Давайте паставим далей квесты. Я адмотала назад, гэта квесты зачынены. Добра, я читаю усе квесты зачыненыя, таму што я не бачу гэтага самага. Я реально не бачу гэтую... Это квест. Ну, я яго не бачу. Вітаю, Алекса. Вітанчики, вітаю, Фей. Вітанки усім рейдерам. Вы можете назіраць, як у меня срака гарыць у Adventure Original Sin 2, таму што я згубіўся ў сваіх квестах, якіх 33 ў прагрэсе, і яшчэ гэта палова гульні ў мяне ў прагрэсе зараз. Жесть, карацей. Так, людзі захейлаві. Як ён ціха пачаў крычаць, не? Цішэй, чым быў. У яго просто такі цудоўны голас, што я хацеў бы, каб вы яго слухалі так же самае, як і я. Дрифтвуд шукае. Так я шукаў Дрифтвуд. Открываем Дрифтвуд. Закрытыя квесты, так? T, K, B, S, S, T, W, A, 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 C, H. Я шукаю D. L, L, N, O, R, T, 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 T. А, Z Дрифтвуд Аріна. Окей, добро. Ось оно. Вітаю, Паладин, вітанки Деду Максиму. Можете поназирать, як у меня срака палая просто до Adventure Original Sin 2, потому что я перегружен квестами просто гигантской колькостью, и я займаюсь тем, что просто гляджу квесты свои. И это будет проколдать яшчэ на ближайшую гадзіну, как бы разумею.
І я дойду у туалет, а то вже не терпиться. Возьму собі водички ще якої. Hear ye! Hear ye! Queen Justinia executes 24 noblemen for insubordination! Anything that will protect against bullfighting. Torn aside fire, cold comes. Why, Vulcan? God knows what to stop those beasts. Cold scream at us. Hear ye! Hear ye! Divine order to march against the ancient empire! I'm all right, as long as I don't think about it too much. You're safe among friends. Never forget it. Hear ye! Hear ye! Bishop Alexander was slain by Seekers! Culprit still at large! Keeping it together, Bree. I'm all right, as long as I don't think about it too much. You're safe among friends. Never forget it. Hear ye! Hear ye! Queen Justinia executes 24 noblemen for insubordination! Tell me, have you heard any news? Nothing good. The Void Woken are everywhere. I'm all right, as Thank long the as I don't Divine think you're about it here too to much. protect us. You're safe among friends. Never forget it. Yes, of course. Hear ye! Hear ye! Divine order to march against the ancient empire! How you holding up? Not in any mood to talk about it. Tell me, have you heard any news? Nothing good. The Void Woken are everywhere. Hear Thank the ye! Divine you're here to protect us. Bishop Alexander was slain by Seekers! Yes, of Culprit course. still at large! Keeping it together, Bree. I'm all right, as long as I don't think about it too much. You're safe among friends. Never forget it. Hear ye! Hear ye! Queen Justinia executes 24 noblemen for insubordination! I'm all right, as long as I don't think about it too much. You're safe among friends. Never forget it. How you holding up? Not in any mood to talk about it. Hear ye! Hear ye! Divine order to march against the ancient empire! Keeping it together, Bree. I'm all right, as long as I don't think about it too much. Hear ye! You're safe Bishop among friends. Alexander was Never slain forget by it. Seekers! Culprit still at Так, large! вернувся.
Який у тебе тут просто голос, мені так подобається. Скажи мені що-небудь ще, будь ласка. Latest news! Fresh from the War Owl! Ось. Hear all about it! Ну-ка, я реально могу його зависити ніяк. FX, Ambient, UI, Music, Light Music, Cinematics, Voice Master. О. Latest news! Fresh from the War Owl! Hear all about it! Вот послухайте. Коты не сустрелить дивно. Это самое, ну просто у нас бы коты прям паниковали, когда бы нас туди не было бы. Это была прям проблема. Ну, нам пришлось бы, ну, когось типа спытать пожить у нас, потому что это жесть. Просто бы жесть отбывалась бы. Так, ось эту броню я хотел поглядеть. Яны з ініцыятывай, але яны типа на інтэлект, але насамрэч не вельмі. Там додатковое яшчэ ўхіленне і трошки без броні. Давайте Лоіса пануем. Divine order to march against the ancient empire! Так. Keeping it together, Bree. I'm all right, as long as I don't think about it too much. You're safe among friends. Never forget it. Дорожное сопротивление, добро. Я переключаюсь от того, что мне не подобается. Я повинен пробиться сквозь это кресло. Not in any mood to talk about it. Абуджэнне, настаўнікі Сахейла, у лесе, Райкер, да якога мы яшчэ сходзім, Джейхан, але для яго мне патрэбна гэта сам на выспу з дэманамі адправіцца, з Аннай штосьці. Падарожжа у Аркс, паляўнічы, вось Джейхана, усе ў сям'і зноў жа на выспу. Я збіраюся просто спачатку зрабіць все, может быть, выспу потым, я не ведаю, наколькі яна складаная. Прапанова. Мы знайшлі таблічку, якая была патрэбна Райкеру. Так, цёмныя справы у Blackfeets. Вось гэта, The Law of the Order. І я адразу іду ў інтэрнэт і шукаю просто адразу адказы, таму што я не ведаю, як гэта скончваць. І The Law of the Order, DOS 2. І людзі гугляць, каб вы разумелі, я загугліў толькі ZL, і ўсё. І першае, што людзі, я не адзін такі. Людзі актыўна гугляць квесты на Divinity. Мне гэта раздражняе яшчэ больш, таму што я дакладна далёка не адзін такі. How you holding up? Not in any mood to talk about it. Hear ye! Hear ye! Bishop Alexander was slain by singers! Culprits still at large! Keeping it together, Bree. I'm all right, as long as I don't think about it too much. You're safe among friends. Never forget it. Hear ye! Hear ye! Queen Justinia executes 24 noblemen for insubordination! Keeping it together, Bree. I'm all right, as long as I don't think about it too much. You're safe among friends. Never forget it. Hear ye! Hear ye! Divine order to march against the ancient empire! How you holding up? Not in any mood to talk about it.
Карацей, я просто павінен альбо здаць з логарам паразмаўляць на гэтую тэму, альбо здаць логара магістрам наконт кантрабанды і ўсё, больш нічога. Гэта я павінен з логарам яшчэ раз паразмаўляць. If I want something, I'll let you know. Возьми ў любой гуне. Не, каб вы разумелі, што я ўвёў, каб пабачыць у інтэрнэце гэта самае. Вось. The Law and the Order DOS 2. Вось так мне выдала Google. Я вось гэта пачаў гугліць. Яго гуглілі да халеры. Просто з таго, што я апошні некалькі запытаў зрабіў пра DOS 2, ён адразу зразумеў, што я шукаць буду. А чмурець як просто. What is it? I have a lot on my mind. That's right. Lost one of my best lads, Anhar. Didn't get Charlie's body back, bloody lad. Flapping his gums in the next life, too. That's another little venture of ours. Don't concern you, though. We will. Once. That's... Well, I reckon that's good news. Whatever they... І што, мне ж ёсць ліст. А чаму квест тады не знікае? Ладно, я не ведаю, гэты квест, мне падаецца просто зламаны ўжо. Там мне падаецца трапіў той, што пералічана ў 2 багах. Нататка не лічыцца квестовым прадметам. Яго трэба скончваць як мага хутчэй, інакш ён зламаецца. Мне падаецца, я зламаў квест просто, вось і ўсё. Ну, ён літаральна напісана, што ён вельмі хутка ламаецца, трэба прынесці нататку як мага хутчэй, інакш ён зламаецца. Так. Докласці Григоріус Сван. Каля Стоунгардена. Провели операцию Григоріус Сван. Так, a danger to herself and the others. Мені потрібна допомога, де це знаходиться. A danger to herself and the others. Ну, ось, літерально, я типу починаю a danger to, і у мене знаходить квест з Divinity. А чому реально? А я ніколи не гуглив гэтага. Можна мені на мапі десь адзнаки, де гэта знаходиться? Stonegarden Cemetery. Stonegarden Cemetery гэта могилки. Ось у нас ван, ось сюди треба йти. Так, это я трошки згубився, ось воно. Потому что вы отдали амулет на часово. Я просто мне амулет, той, что я його згубив, мені шкода типу, трошки, тому що добрий вельми амулет, хотілося б його собі забрати. What's this? I found something. Опаньки, левел ап. Так, гэта просто на 12 узровень. І перекінез.
Он не лепей, и он не лепей за моё. Давайте просто подавим. Такое собі перекинайся, я мансер. Блин, а вот это не благо на самом деле было бы. Давайте покуль поносим с собой. На собі на. Это червоному принцу. Цудовно. Віншую, 14 уровень. А монет можна скрасти назад. Я так само так думаю. Але я уже, меня не вельми цікавить. Это прям, я не ожидаю. Мне прям душно-душно. Я прям, не. Настрой вельми спсовался. Може памяти собі додать? Мне подається, ну так, мне памяти, мне криху. Мне хапає, якби, але коли у мене зараз будуть нові закроєм, то одразу вже... проблема у меня почнется. Завтра, я кажу, я завтра не ведаю, что погулять. Я бы навод, может быть, далее удивите просто, что остыть. Поглядите, який настрой будет, потому что гульня подушила ў пэўны момант просто, потому что, ведаеце, типу, ты ідзеш, і гульня такая, а ведаеш, ты вось добра бавіў час, а зараз я буду цябе лочыць на ўсім, што ты робіш. Абсалютна, я буду супраць цябе гуляць. Ну, типу, вось такое адчуванне у меня было. І мне вось яно прям, типу, о, я не могу пайсці далей нідзе, я не могу прасунуцца, мне патрэбна вярнуцца назад, каб стаць трошки мацней, каб далей штосьці рабіць. Давайте, можа, разгонім той момант, калі можа быць канстытуцыя. Памяць і канстытуцыя насамрэч. Вось так зробім. Нечакана. Тут развіць, чтобы нам яшчэ. Я штосьці хацеў сабе разагнаць, але я не памятаю, што... Дзякуй вялікі, на Banquet for Fools адпраўляецца. Трошки павесілі, дзякуй вялікі. Вельмі радую. Так. На мне алёрта гэтага гукам не прыляцела, але ён павінен быў быць візуальны, там кофе і алёрты, яны, на жаль, блин, может быть, іх можна неяк круцей наладзіць. Я просто не ведаю нават. Вельмі ўдзячна, вельмі ўдзячна. Так. Яманта, ну, некромант у нас даволі добрый зараз, перекінез ёсць. Но у нас плюс-минус есть, як бы, навыки. Ну, конечно, можно билд нейкі потом собрать, калі при ожидании великим. Давайте пироманта. Далей. Вось тут. Подкрадывание нулевое у нас амаль. Переканание, нам докладно переканание потребно. Усё, это есть. Ёй, яна даволі добра выжывае і так. Памяці ў яе яшчэ трохі хапае. Але я кіну адзіну памяць і адзіну інтэлект. Вось так зраблю. У яе гідрасафіста і ретургія да халеры. Давайте ретургію докинем яшчэ. Так, а не, тут... Так, ну давайте тады у ретургію. Вось так. Так зроблю. Майстер по лору. Просто давайте лор майстер. Ну, просто не бачу, куды яшчэ закинуть. Няхай будзе яно. Я прапанаваў заўсёды пампаваць дамаг. Канстытуцыя наогул у самым нізкім прыярытэце павінна быць. Конституция дапамагае трошки выживать, ну, глобально. А вось, але я згодны. Ну, типу, глобально я згодны. Конституция, просто, ведаеце, здароўе такая штука, якая, яна ж, ну, стакуецца з кожным узроўнем і высокая, ну, ось гэта, типу, 1 point, каб даць 7% здароўя, так, у Конституцыі. І атрымліваецца гэта дадатковыя, вось гэта 12 пунктаў, якія ў яго ёсць, гэта да халеры здароўя. Хотя, насамрэч, блин, я погляджу, і так невялікая гігантская розніца. Я просто разлічваю, што яна ў познюю будзе потым важней. Вось, але чырвоным прынцыпам, напрыклад, можна поўнасцю сканцэнтравацца просто на сіле. Я думаю, лідарства даць яшчэ. Гэта ўхіленні і рэзісты ўсім навокал.
Вельмі дапамагае лідарства насамрэч. Незаўважна пакрысе. Лакі Чарм далей разганяем. Крутая штука. Вось каму, а вось Ифану можна просто прям фінес. Просто біць і біць у одну кропку. Тут дальнабойнымі атакамі падвысім яшчэ адсотак. І бартер яму. І ўсё. Я неяк выйшаў і з ім не паразмаўляў просто, калі квест разрашыў. Swan gives you a nod. Good to see you again. Was only just thinking about you recently. Still can't get over Natalie's her name, by the way. I've took them back to usual for me. If you need healing or want to trade any goods, my door's always open. Help yourself. Until next time. Take care of yourself. Просто книжечки простенькие на лечение. И 10 тысяч золотых. А давай-ка мы тебе продадим то, что нам не потребно. На 15 тысяч. А у тебя мы набудем... Блин. Эссенции. Блин, занадто нават шмат. Давайте ось так зробимо. Ось гэта. Зелье фізічнай броні. Давайте понабираем. Блин, яму ўсё роўна гэта ўсё прямо не блізка. Оп. Я его прям понабираюся, але гэта... Ух, та нейкая, можа, хрень страдае якой. Блин, давайте... Не могу. Трэба скинуть штосьці. Во, вось так, усё. Не, яшчэ, усё яшчэ задорага. Вось так. Во, 14 тысяч ад яго атрымаем. Продадим прадметаў. Нормалёк. Цудоўна. О, узнагарода. Блин, 41-43, я не могу паглядзець, што вось гэта мне яшчэ не падабаецца. Наконт незручнасці. Абяры ўзнагароды, ты лочышся ў гэтым экране, ты не можаш нават у бок яго неяк адвесці, ты не можаш ачыніць што-небудзь. Ты павінен, калі ты з людзьмі гуляеш, яшчэ нармальна, але калі ты адзін, то ты просто не можаш паглядзець, што ў цябе ёсць. Вось гэта, перакінез, о, прям пад мяне. Усё, вось гэтая штука я забіраю, пофіг на астатняе. Вось гэта можа быць, яшчэ арбалет быў бы неблагі, можа быць, ён на 12 ўзровень, але не, я заберу. Это капюшончик. Посах, які горш за мої. Так, так, 2 інтелекта і прохождення менш. Гэта лухтанейка, так? Вось гэта, ведаеш, тыпу, мелкае, вось гэтага мелкага, яно і раздражняе тым, што яно вось такого мелкага, яно вось паўсюль просто. Яно, кожная з гэтых штук не з'яўляецца праблемай. Вялікі, гэта самае, квест-лог не праблема сама па сабе. Вось гэтыя мелкія шэрахаватасці, якія робяць незручнасці. То бок, ну, тыпу, у квесце не прапісана там дадатковай фразы, і я не ведаю, што мне рабіць з гэтым квестам. У мяне мільёны гэтых квестаў, і вось яно накапліваецца, яно просто накапліваецца. Стамляе. Это просто стамляе. Можа быць, я не раскапаў яшчэ чагосьці? Ладно, я тут не бачу. А, ну там можа быць яшчэ. Сябрам таксама не ўсім працуе, так як сябра не бачыць твайго іншага перса. Так, ну вось, як бы такая хрень. Але там можна ж, тыпу, паглядзець, што знаходзіцца ў персонажа. А, можа быць і нельга. Ну так, ты, можа быць, маеш рацыю. Мне просто падавалася, можна ў персонажа хаця б паглядзець. Параўнанне не атрымаецца, але вось такое. Я думаю, гэта гульня цудоўна гуляецца, калі ты ведаеш усе гэтыя квесты, уже табе не патрэбна думаць над кожным з іх. Ладно, так, гэта ёсць у нас. Закрываем далей квесты, глядзім. Мы жывем гэтым журналам, ну вось, просто па сутнасці.
Так. По крыху квестаў становіцца менш, і яны ператвараюцца ўжо ў тое, што з чым можна працаваць. Вось гэты квест зламаўся. Бар'ер. Так, незвычайны гем. A Taste of Freedom. І я іду зноў у інтэрнэт, проста адразу. A Taste of Freedom. Таму што гэта хрен ведае дзе, і можа быць гэта я зараз могу зрабіць. Угу. Это так само у Дрифтфуде робится. Добро. Окей. Потому что, ну, просто сам квест... не, ну ладно. Тут есть сегодня некая подсказка, что это у подвале Мордуса есть. Хотя бы штосьці. Вот, просто что... Прям некоторые квесты прям не дают информации, что там по квесте потребно робить-то. Здесь тут есть череп. На двери это. Что? Куда он пошел? This shrine to Duna may have been quite beautiful before it was so horribly defaced. Your words are swallowed by the chambers. The stone is... There's no mistake. Ну ён тупануў, і ён просто наверх пайшоў, калі не павінен быў ісці. Цудоўна. Давайте все протопчемся тут, і вось зараз націснем кнопку. This shrine to Duna, there's no mistake. Патрэбна ўбіць 18 тут, а у меня 16. Вось яно ў чым справа. Добра, зараз мы просто розум. What's this? Опаньки, вы череп мы шукали. І вось у яго мы дзесьці калісьці потым знаходзім вочка, якое сюды ўстаўляецца. Ведаеце, з гайдамі ў інтэрнэце гэты квест праходзіцца значна. Усе квесты пачынаюць праходзіцца проста, калі ты проста пачынаеш адкрываць праходжанне. Што лута сам па сабе. Окей, ладно. Death of the Reprobate. На Death of the Reprobate отправляется 1000. Дякую, великий. Подказку для пазла, знаете. Death Stranding 2 отрабливає 1000. Дякую, великий. Death Stranding 2. Я ўжо, мне ўсё яшчэ важлівасці не хапае. Transistor. І на транзістор яшчэ 1000. Дякую, великий. Это взломать нельзя. Так, зараз у адзінку пойдем. Боже мой. Сірлора. У мяне і так падказкі на гэтую штуку няма. Я нават паэксперыментаваць не магу, таму што Сірлор ламае пазл. Духаў шукаю. Зараз. Опаньки. Ладно.
Гэта квест можна было бы нармальна, можа быць, рабіць, калі б не вось гэтая праблема маленькая. Так. Давайте, можа, яшчэ якую штуку тут. Нічого нельга помесці. Перлора, дзякую табе вялікі, ты амаль не ламаеш ні галеры. А, вось эту штуку можна адразу сюды ставіць. Там патрэбна прям шмат чаго сышлося. А, не, ён тады будзе... Не, вось так. Ёсць. Ну што, пайшлі прадметы нашага інвентара. Любы з якіх можа апынуцца важным прадметам, які у нас па якому-небудзь квесту. Ідзе. І куды? І што? І куды падзеўся прадмет? А, вось. Окей. Вось так. Вось так. Гэта кут мы зрабілі. Яшчэ унізе вось так зрабіць. Серлора, адчапіся, кай ласка. Ніце ўжо рабіць свае штукі. Вось так. Адвядзі Фейна сірам. Глядзі, якая праблема. Вось Фейна адышоў. Пакірую кай Алоіс. І ў пэўны момант Серлора зразумее, што яму весялей бегаць са мною. Ну, ён просто час часу да іншых персонажаў чапляецца, бегаць за імі. Ось. І ён так зробіць, просто па пытанні часу. Так. Гэта... І мне патрэбна на... Вось гэты пакласці. Ён там. Блин. Дзе я там асобна гэта вантробы гэтыя паклаў 8. Ну. А, добра, у нас падышлі адразу усе. Ну, добра, вырашылі пазл. Нормально, залічыла. Потому что гэта сам падышоў Фейн замест Лоіс. Я так не зробіць? Добра. У меня просто нейкі поўны момант, я переключыўся і пабег за іншым персонажам. Окей. Цікаво тут у вас. Яйкі, нейкія кнопкі. І... Тое, што я ўжо па сабе праспойлерыў, таму што лажу ў інтэрнэт. Таму што... Хай нас два па-іншаму. Будь осторожен. Урны разобьются. Костки подымутся. Зявичий шкелет глядит на тебя. Тут 4 кнопки, что он робит? Вы познаете ну, ён пачынае мармытаць тихую паэму. Вы познаете мову, гэта мова вечных. Its head leisurely rolls towards you in response, its glowing eyes revealing surprise at your knowledge of the tongue. Ён здзіўлена, што мы ведаем іх мову. Freedom! A single touch of the second from left. My freedom and theirs. The creature is quiet once more. Окей. Можна визволити його. Криниця. Оп. Яйки. Давайте тут розные оглядим. Потом. И потом только пойдем его вызволять, а то что он. Только чакал, почекай еще. Ну, давай, гуня. Что? Добро.
Мы так не домовлялись, ну ладно. Это было, конечно, нечекано. Cornered. Есть Садона. Минус еще враг. Добиваем этого. Есть. Кажу, это только просто один уровень, и они реально просто разваливаются. Прям. Не, ну, з іншого боку, я на 11 уровень, як би не зовсім вороги мені. Просто прям тут знішається усе ущент. Мне питання, Тенчик, як ви знайшли гэты чэрап, типу, які патрэбна было ўставіць гэтае вока? Вы падглядалі ў інтэрнэт што-небудзь, альбо у вас быў персонаж, у якога увага разагнана до 18? Што да халеры, калі ты не... Ну, просто яна не той, каб шмат дае, насамрэч, гэта біц. Яе прям настолькі мацаваць просто так, ну, неяк дзіўна. Просто, на мой погляд, это одна з тых штук, якія знаходзяцца праз... Адмычкай адкрылі. А, вы адмычкай адкрылі. А як вы знайшлі яго? Мне пытанне ў гэтым. Як вы знайшлі чэрап? У які ўставіць патрэбна было? Ладно, я просто тут поставлю. А, я там выкликал мелкого. Ну, его крыты, это просто не пошел. Жартик. Так, давайте-ка... Могу тут закинуть, нет? Ладно, тогда давайте кого-нибудь ничего открывать просто. Вот этого, например. Tailfaller. Ты полами у нас боишься. Ага, я не могу туда. Добро. Могу подойти тогда. Затягнуться. Не, это не слухово. А, не, вы ж так заличите. Окей. Просто пересунемся и вот этого будем атаковать. Раз. И купить. Там комбінацію з телепортаціями зробив. У мене у двох персонажів місцями, а потім одного персонажа телепортнув до другого, що абсолютно нічого не дає. Это, типу, у сумі, это, по сутності, діяння просто телепортація одного персонажа. Я докладно не пам'ятаю, може хтось був промоцований, бо у нас 3 персони на спритність і уважливість там так само потрібно. Но ми докладно не гуляли, я такой, Себра сам знайшов это череп без мене. Ну, просто я такий, типу, у мене, конечно, 16 уважливості, але, ну, я би не став мацавати зараз уважливість вищей, типу, вона зараз як є, типу, скільки вона там,
Яна дае... ну просто мне крыта 44%. Мне просто больш не патрэбна. Ну, я больш уважлівасці, яна нічога не дае. Ну, вось. Ініцыятыва таксама добра. Ну, то бок я не мацую, таму што мне вышэй за 44. 44% тыпу крыта, гэта і так да халеры. Вось. А можа быть там просто была ніжэй, і тады мела сэнс. Я просто такі, тыпу, на халеру яшчэ вышэй. Яно не патрэбна. Так, можем осторожненько леча не зачепить. Оп. Есть. Давайте. Правильная цель. Им потребно броню снимать, так. Оп. Нормально. Я это бегаю. Так, туда мы добраться не можем с полным. Ну давайте бронить. Тебе все висеть? У меня чамусьці якость стрима упала визуально на партпрогляде. Так. У меня сгубленные пакеты 11 соток. Disconnect OBS. А что ж сегодня за день такие? Ага, і все. Я не ведаю, як Twitch працуе. Дисконнект быў на секунды полторы, але у нас полностью перестартанул весь стрим. А, не, вернулся, ты паглядзі, ўсё яшчэ ўлічваю папярэдні. Ну, хоць і гэта добра. Ой, зараз эту бойку будем скончваць і на сёння купіць. Блять, гульня. Ой, зараз она мне про... Я не буду нават тлумачыць, што зараз адбылося. Той момент, калі патрэбна персонаж... Што адбылося? Ладно, я тлумачу, што адбылося. Павук скончыў ход, пункты дзеяння скончыліся, я гэта не заўважыў. Камера пачала пералятаць на іншага персонажа, я збіраўся нанесці яшчэ одну атаку. Але падчас, пакуль камера пераносілася, мне ўсё яшчэ можна рабіць дзеянне, і я зрабіў дзеянне, і маё дзеянне было ў тым, каб пайсці. Персонаж адразу пайшоў, паслізнуўся з канец хода. Ахрененно просто. Не, моя дупа пылае не з-за гэтага. Калі бы настрой быў бы палепей, то я бы, можа, ну, мне было бы весело самому. Просто что прям... Гуляй меня сегодня нечто прям до канала с херней. Ну, типа, мелкой херней, якой просто без конца колькость. И она не скончивается, типа, это не мое жаданне. Я не жадаў, я не прымаў такога рашэння. Я ўсяго-то хацеў атакаваць гэта кашкет, потому что камера зрабіла вось так. І переключилася на іншага персонажа, які пахацеў і паслізнуўся і упаў. Вось такая вось хрень. І гэта зусім далёка ад таго, што я жадаў зрабіць. Прям зусім, я нават і блізка, не я памыліўся. Гульня просто зрабіла, типу, нахер ідзі. Вось, на табе, каля ласка. Нарэшце я забыўся, у меня есть вельмі моцная штука супроць гэтых ворагаў. Лячэнне. Наце вам рэгенерацыю. Вось гэту атаку я хацеў зрабіць, якую я не змог зрабіць, і мяне переключыў на іншых персонажаў. Але ён пропусціў свой ход яшчэ. Ён той ход пропусціў, і гэты ход пропусціў. 2 хады мінус просто у персонажа. Обудок забивать всякие. Не, это не такая прям нечто, что меня клопотит близко. Glory is mine. И она просто настолько мне не по узроўню, что я нават могу ничего не робить.
Так, а хто у нас застаўся, дзе? А, гэта яшчэ жывы. Ладно. Start with you. Хорошо. Гэта нечаканая вельмі бойка была, якая я просто доўга не падышоў. Цудоўна. Гледзячы на час, чат, трэба скончваць. Заўтра я не ўпэўнены. Мы хутчэй за ўсё будзем далей у Doom Eternal Sin 2, калі я не буду адчуваць, што мяне прасе ад гульні. Я не думаю, што гэта будзе. Таму што гульня мяне сёння неяк прям разлавала. Просто булшытам бясконцам. Вось. В асноўным звязаным з квестамі. Типу, праблема з квестамі як бы вырашылася плюс-мінус. Па крыху іх колькасць пачала падаць. Але ўсё яшчэ гэта ненармальна. Типу, я кажу, як ДМ скажу, комфортная колькасць для таго, каб людзі сачылі за тым, што адбываецца, 3-4. 3-4. Можна зрабіць яшчэ нейкія лініі сюжэтныя, якія паверх ідуць, але ўсе ідуць у адну напрамку, так? Вы можете рабіць больш, калі у вас ёсць 3-4 асноўных напрамкі і можна дадатковыя квесты, якія звязаныя як бы з напрамкамі гэтымі жа. Вось якія не адчуваюцца нават як асобны квест, а проста як частка гэтага галоўнага квеста. Тут 33. 30 нахрен 3. Вось дзе праблема? Ну, типу, дзе яна праблема знаходзіцца? І гэта не я прыдумаў правіла пра 3-4. Ну, типу, 3-4 гэта правіла, якое, ну, типу, рэкамендацыя для пачынаючых дэмаў, базовый, ну, не базовый ўзровень, але такая, типу, прасунутае апавяданне гісторыі. Вось. Каб людзям было зручна, каб гульцам было нармальна сачыць. Вось. Ага, ліча яшчэ вызвалілі. Ага, я зразумеў. Дзякую маю вялікі, што ён атрута іх біў. Добранька, чат, глядзіце, на гэтым скончу. Заўтра паглядзім. Хутчэй за ўсё будзем Doom Eternal Sin 2. Просто як я выбухаю, так жа і супакоюся. Вось, таму я думаю, што нармальна. Мы, можа, просто працягнем далей, таму што тут з лічом яшчэ паразмаўляць. А квестикаў падсакратилася. Гэтыя квестики змяншаюцца, квесты асноўныя хаця бы амаль змяшчаюцца на экране. Я не кажу про дадатковыя кампаньёны, там з этой хронікі. Хронікі я не лічыў квесты, я лічу толькі кампаньёнаў і сваю. Вось. Так што гэта амаль змяшчаецца на экране. І гэта можна неяк, типу, раскручваць. Вось. А на гэтым усё. Я гляджу, хто у нас ёсць, я перадаю вас далей. Хто у нас ёсць? Я бачу Лілзорку, і мы пойдзем да яе. Вам я жадаю добрага дня. Мы бачымся з вами заўтра і да пабачэння. Добра вам папрацаваць, калі вы працуеце, калі вы адпачываеце, добра вам адпачыць. А мы зараз летим да Лілзоркі.